Вітаю ўсіх. Вітаю. Сёння гуляем у Replaced. Да праходзім яго. Хутчэй за ўсё, прям, я думаю, мы прям допройдзем сёння. І наш план, па сутнасці так, дабіцца справядлівасці для Рыча. Калі для тых, хто не гуляў, я раю сысці нахрен зараз, таму што зараз будзе спойлеры. Так, вітаю, Рэган, вітаю, Найнрэвенс. Нейкім чынам у гэтых прыгодах я нават захаваў стрык. Віншую цябе з гэтым, малайчына. Дык вось, сёння план такі. Я зараз буду спойлеры, расказваю сюжэт, таму што зараз будзе канцоўка, і для таго, каб паразумець, трэба трошкі быць у тэме. Яны выкацілі абдумаў. Так, я бачыў, але яна нас не датычыцца асабліва, таму што яна, па сутнасці, дадае выбары глаў, там нейкія яшчэ паляпшэнні, трошки некаторыя яшчэ, ну, такія мелкія, карацей, яно quality of life, карацей. Добра, уже знікаеш. Добра, гэта відня. У нас зараз спойлер-зона, карацей. Річ, Рычайка, які штучны інтэлект у целе Уоррена Марша, гэта не спойлер пакуль, гэта самы пачатак гульні, ён вызначылася, што ён не адзіны такі Рыч, і гэта насамрэч лакальная копія Рыча, якая была захавана спецыяльна ў Уоррена Марша. Уоррен Марш штосьці спрабаваў зрабіць з гэтым Рычам. Магчыма, мая тэорыя ў тым, каб навучыць яго быць больш чалавечным. Вось, пасля канфлікту, ну, можа быць, ён трымаў яго для чагосьці іншага, але са смерцю свайго сябра Стывена ён, хутчэй ўсё, штосьці спрабаваў з ім зрабіць. І пра гэта даведалася карпарацыя альбо Рич, ну, які асноўны Рич. Вось, і у выніку, дзякуючы вось гэтаму, ну, зараз у выніку, я думаю, зараз здагадкі, Уоррена Марша забіў Рич і выслаў на яго паліцыю у выніку, каб знішчыць усё ў лабараторыі, таму што Рич, гледзячы на ўсё, сапраўдны Рич, як бы асноўны. Ён рэальна кантралюе большасць усяго ў горадзе, і хутчэй за ўсё, калі ў лабараторыю людзей папрыводзілі, там быў момант, калі сказана, што VIP розных чалаў на экскурсію ў лабараторыю адправіць. І мне падаецца, што вядучых людзей у горадзе, самых ключавых людзей у горадзе, насамрэч замянілі штучным інтэлектам, ужо, можа быць. І каб усё гэта спыніць, Рич, які Рычайка, давайте будзем нас называць, Рычайка спрабуе якраз такі выратаваць, ну, ён гэта робіць больш з помсты, скажем так, і магчымасці ён ведае, як выдаліць Рыча з сервероў. Вось, рэальнага Рыча. Ён ведае, як нейкае слабае месца. Ён ведае, што яно ёсць, як мінімум, слабае месца, і ён гэта і спрабуе зрабіць. Вось, і нашая мэта якраз таки будзе сёння такая. Мы наводзім парадак у горадзе і палім вежу Арасакі і справядлівасць усталёўваем. А там паглядзім. Гэта гучыць лагічна. Я не вельмі зразумела, чаму нас у пачатку спрабавалі забіць. Не вельмі разумела. Мне падаецца, ну, матывацыя магла быць Уоррен Марш, хутчэй за ўсё, проста справа ў тым, што вось самае складанае, што у захопе лабараторыі і забіванні ўсіх гэта было зачыстка, так? Але мне не зразумела тады, чаму адзін з паліцэйскіх, калі ён пазнаў Уоррена Марша, ён спрабаваў яго выратаваць. Тыпу, пачакайце, тыпу, не страляйце, вось гэты момант. Няўжо яго не было загаду, ну, тыпу, забіць яго, пазбавіцца? Можа быць, яны хацелі, можа, план рэальны быў захапіць яго жывым, ну, не забіць гэта самага, не забіць Уоррена Марша, а даставіць жывым. Проста гэта якраз такі пайшло не па плану. Вось. Але лагічна было б пазбавіцца ад Уоррена, таму што адзінае, што пагражала Рычу, гэта яго жа копія. Я думаю, Рич, ну, як асноўны галоўны камп'ютар, вельмі жорстка будзе ўспрымаць, ну, гэта па ўсіх разліках, мець копію сябе, гэта пагроза. Ну, тыпу, Рич не можа дазволіць такога. Можа, ён не быў у курсе загаду. Можа быць, таму што там было ачапленне, і тыя, хто былі ў ачапленні, маглі нічога не ведаць. Вітаю, Чпатэйта, вітаю, вітанчыкі. Вітаю, Тэнчык, вітанкі вам усім. Вось, абмяркоўваем зараз спойлер-зону у нас, таго, што, тыпу, падзей і як яно ўсё кладзецца. Гэта тое, як я бачу, таму што дэталей некаторых не хапае. Вось, але гэта тая версія, якая мне падаецца кладзецца нармальна, ну і спалучаецца.
Вось, але мы можам зараз навесці парадак у горадзе, ну як, пазбавіцца ад рыча хаця бы. Парадак гэта можа не навядзе, але хаця бы адну галоўную пагрозу для чалавецтва мы можам пазбавіць. Так, пытанне толькі як, потому что, по-моему, калі мы скончвалі ў пятніцу, нам дакладна не сказалі, што мы як мы будзем гэта рабіць. Мы просто ведаем, што ёсць спосаб. Так, баліць. Мы сабе руку яшчэ ж замянілі і тут самы важны момант, мы зараз ўсё яшчэ ў тым жа на тым жа вакзале, але тут быў пажар і паліцыя была наведзена сюды, матрыярх усіх здала поўнасцю прям тая, якая была ў радзе. Яна хутчэй за ўсё гандлявала данымі з карпарацыяй і здала нас усіх, у выніку навяла іх сюды. І шмат параненых, шмат забітых. Вось, а мы трошки такі герой для іх усіх, які можа іх выратаваць, які выратаваў, адбіўся ўвогуле. З параненымі разабраліся ўжо нешта, але недастаткова. Я можа прапусціў не тое, што не патрэбна. Рыч, о божа, як ты сябе адчуваеш? Як рука? Руку мы сябе замянілі ўвогуле, зрабілі сабе, забралі карацей. Дрэнна, як чужая, але болеўносная. Я справлюся. Вось твои пісталеты-камунікатар, гэтая чортова штука ўж даўно гудзе. Пачакайце, мы бачылі гэтую. Сам не адважыўся адказаць. Вось зараз якраз такі момант з матрыярхам будзе. Я выходзіў. Гэта матрыярх. О, выжыў, значыць. Ты знішчыў мой вакзал. За цябе загінулі мои людзі. Ты заслугоўваеш смерці. Але карпорацыя прапануе сделку. Ты і Арга за Тэмпеста. Ён яшчэ жывы. Пакуль. Арга якраз такі спосаб знішчыць рыча. Прыходзь да вежаў. Адзін і без зброі. Альбо наступны атрад. Да чорта гэтую лухту. Яна заўсёды ведала, што рано ці позна ўсё скончыцца крывёй. Мы ўсе ведалі, таму ісці здавацца не варыянт. Тэмпест мусіць быць там, ядро рэч таксама. Мне трэба дабрацца да вежаў. Табе патрэбны план. Сустрэнемся пазней на вуліцы каля паліцэйскага фургона. Каза, згодна. Вітаю, Пурбай. Так. Мне вельмі шкада, калі б ты толькі мог адпачыць і акрыяць, але часу не засталося. Глядзіце, план адправіцца ў вежы і выратаваць Тэмпеста. Тэмпест, які наш сябра, які зараз знаходзіцца захопленым на баку карпорацыі. У нас ёсць Арго. Арго якраз таки узгадаў, гэта якраз таки штука, якой можна знішчыць рыча. Імправізаваная дошка задач. Так, вось. Дошка для задач, якую сабралі Вероніка і Ранвуд у адчайнай спробе ўзяць сітуацыю пад кантроль пасля нападу карпорацыі. У цэнтры размясцілася карта Тэмпеста. Яе стваральнік быў бы рады, што дапамог. З нотатак і справаздач, прымацаваных да дошкі, вынікае, што для аднаўлення паселішча на вакзале спатрэбіцца велізарная колькасць часу і рэсурсаў. У мясцовых бракоўных іх няма. Вероніка, як ты? Ну, Тэмпест знік, матрыярх нам здрадзіла, Айронвуд занурыўся ў сябе, а ты? Я ў парадку, лепш скажы, як ты. Нельга ж увесь час думаць толькі пра іншых. Мне страшна рэч. Вельмі страшна. Я лепей буду думаць пра іншых, чым застануся сам на сам са сваім страхам. Надо не празмаўляць, так? Ага, добра. Ну, у сэнсе не празмаўляць, опцыі дыалогаў няма. Медицинский журнал. Где мой медицинский журнал? Я ніколі не бачыла нічога падобнага. Няма пералому ці зрушэння косткі, быццам гэтая рука проста ўрасла ў яго цела. І ёсць нешта яшчэ. Яно пульсуе, мігруе далей у яго цела. Гэта нейкае паляпшэнне, але вычварэнскае, ненатуральнае. Яно лечыць яго, але адначасова і атручвае.
Я прызначыла яму базовую дезінтаксікацыю і рэгідратацыйную тэрапію, але ён не прачынаецца. Я не ведаю, што рабіць, мне так страшна. Што мне рабіць? А што бы зрабілі вы? Столькім людзям патрэбна дапамога, як магчыма ўсё гэта вытрымаць. Я хачу здацца, але не магу. Я не магу на гэта права. Не маю на гэта права. Рука, якую мы адчапілі, гэта рука належала мясцоваму, як ён, паліцейскаму, карацей, галоўнаму камісару, вось. Як там зараз увогуле вакзал. Ну вось абпалены ўвесь. Ой, я триггернул назад, походу. Толькі параненыя, спалены гарадок, это палаткавы. Я так разумею, галоўны вакзал увогуле згарэў. О, е-ё. За экскалібуром. О, экскалібур. Ну хоч і вы. Айронька засталася одна, зразумеў. Гей, выдатная праца, дружа, дзякуй. Нема за што, спатрэбіўся час, каб выратаваць небараку. Такі ж нядбайны, як ягоны гаспадар. Тэмпест мне шмат чым абавязаны, я толькі раблю, што латаю яго сяброў, дзяўчат, машыны, зброю, сабак. А я не дабрачынны фонд, так што вярні гэтыя засранцы дамоў, каб я мог сказаць яму гэта ў твар. Йо-йо, я знайду Тэмпеста, абяцаю. Тое, што ты з сабой зрабіў, не ўсім гэта падабаецца. Я не мог дазволіць Райанвуду і астатнім памерці, таму я зрабіў тое, што лічыў правільным. І правильно лічыў, але некаторыя ўсё роўна кажуць, што кошт быў занадта высокі. Дурні. Ну так, бракоўных вельмі шмат патрапала тут. Тое, што ты з сабой зрабіў, не ўсім гэта падабаецца. Тое, што мы з сабой зрабілі, ён мае на ўвазе якраз такі замену рукі, я так разумею. Это ясно, ты суперсалдат. Чаму ён не сышоў? Ну, нам не ўсе... Некаторыя шчаслівы нас бачаць, некаторыя не вельмі. Я бачу, як ён б'ецца. Вар'яцкая машына для забойства. Ну, вось, карацей. Некаторыя на нас бракоўна і баяцца ўжо. Ён жа нашым баку, праўда? Вось тут быў баг, ёй не аддаваў апошнюю песню, цяпер яна трошкі далей ляжыць. А, окей. Я падумаў, што мне зараз патрэбна вярнуцца. А, ну вось гэтая песня. А у меня ёсць? У меня ёсць одна несабраная песня. Вось она тут. Калі бачылкі былі на стыме, я, можа быць, замарочыўся бы дабіць, асабліва калі можна розныя главы ўключаць па жаданню. Але ладно ўжо. Дык, які план? Спачатку табе трэба ўзламаць гэты фургон. Я ведаю, што ты зможаш. Потым яны будуць чакаць цябе ля ўвахода, але мы ўварвемся на ўзровень бяспекі вежы, знойдзем Тэмпеста і... Ужо ўзламалі. Стоп, мы? Тэмпест адзін з нас. Ягоная таксама, каманда таксама. І ты, Рыч, ты таксама адзін з нас. Гэтым разам мы нікога з сваіх не пакінем. Я пойду з вами, вам спатрэбіцца медык. Это Вероніка далучаецца. Вероніка,
Калі ласка, табе лепш застацца. Ты параненая, стомленая і... Як і ты, і ўсе астатнія. Я просто не магу сядзець тут і чакаць, пакуль усе... Як выжыць мы ўсе ведаем, але толькі ты ведаеш, як жыць далей. Пакажы іншым, як гэта рабіць. З гэтага моманту ты галоўная. Дзякуй, я не падвяду. Нікога не падвяду. Ух, эпик нагнетается. Высяной вежи. Зараз мы им наваляем, спалим вежу. Усе три. И она такая: буч, котик, ты шмат пьешь. А я таки: ну и что? Я могу поменять печень в любой час. Отшмурели в конец. Яны, типу, нават яшчэ лепш, я могу поменять жонку на такую, а что не будем мне голову маркетовать. Буч, ну ты мастак. Мудаки? Добра. Диспетчер центральной вежи, полицейскому транспорту. Ваш позывной и мета прибыття. Бронко 7210, диспетчеру центральной. Код 38, перевозка бракованных. Запытываем посадку. Принято. Секундочку. Який ще халера код 38? Лихо яго бери. Такі, блин, код 38. Что цікаво, могло бы проканать с высокой вероятностью. Она бы такие, типа, код 38, что такое? А где остальные? Мы ж высадились, ну вось яны астатнія ўжо размясціліся. Ау. Добра, паглядзім. Дык мы тут закраслі ці што? Не лезь. Тэрмінал мяне не пускае, але тэхнічнае начынне не асабліва змянілася з часоў Праспера. Я разберусь з сістэмай бяспекі па-старому і высветлю, дзе трымаюць Тэмпеста. Вітаю, паладзін, вітанкі. Чорт, ручнога кіравання няма. Кароткае замыканне было б дарэчы. Пасаджаны голас? Не. Можа быць, ну, раніца тое што. Значыць, калі хтосьці пашкодзіць генератара, каб выклікаць кароткае замыканне, нават не думай. Я, можа, просто... Ну, можа, не даспаў, не ведаю. Не тое, каб ёсць яшчэ добраахвотнікі, якія гэта перажывуць. Так... 100% будзе яшчэ пара сцэн, дзе мы просто праваливаемся праз вентыляцыю. Опанькі. Наконт бракоўных. Джим дапаможа. Спадарня Хопкінс. Я крыху скептычна стаўлюся да даных сацыяльных даследавання. Пастаянна з'яўляюцца павяшчэнні аб спачуваннях бракоўным.
Эви 51. Так, люди лазят по форумах перед сном. Лекс сказал, что ночные змены перегруженные. Джим дапаможа. Не, усё добра. Просто сама тэндэнцыя. Я хвалююся, што такога спачування неяк зашмат. Эви 51. О, не варта. Гарадскія жыхары могуць скардзіцца колькі заўгодна. Джим дапаможа. Так. Эви. Вы калі-небудзь задумваліся пра тэрмін бракоўны? Для каго ён? Эви, для самих бракоўных. Джим... Бракоўны, для каго ён? Для самих бракоўных. Джим дапаможам. Эви, запамінальнае слово, аб'ядноўвае, у ім ёсць узвышаны ахвярны падтэкст. Яны гэтым ганарацца, і калі яно гэтака застаецца, мы ў бяспецы. Эви 51, таму што пакуль яны называюць сябе бракоўнымі, яны дазваляюць нам ставіцца да іх адпаведна. Дзённік эліты. Учора мне быў апошні сеанс з псіхатэрапеўткай. Яна скасавала наш кантракт па ўласным жаданні. У нейкі момант не здолела захаваць прафесіяналізм, закрычала на мяне. Я не разумею, чым ваша праблема. Чаго яшчэ вы, у якога ёсць усё, можете жадаць? І пытанне выбіла мяне з каляіны. Я адмяніў вячэрнюю сустрэчу і прапусціў трэніроўку. Замест гэтага ляжаў у ложку і глядзеў зверху на начны Фенікс-Сіці, пакуль не задрамаў. Мяне разбудзіў сігнал трывогі і атмасфернай кіслотнасці. Назіраючы за тым, як збіраюцца цяжкія шэрыя хмары, гатовыя засыпаць горад таксічным снегам, я знайшоў адказ. Я не хачу лепшага жыцця для сябе, я хачу горшага для іншых. Адшмурэлі. Ну ўсё, полезли. А боже, гэта рука. Боже, літасцівы. Ага, вышэй у будынку ёсць камера ўтрымання паддаследных. Тэмпест мусіць быць там. Ядро Річі таксама знаходзіцца тут, на самым версе. Я цябе правяду. Пашкоджу столькі сістэм бяспекі, колькі змагу, каб выйграць табе час. Мы будзем утрымліваць пазіцыю да канца і нават далей. Ідзі, вентыляцыйны канал адкрыты. Функцыянал як у Керкері выглядае жудасна. Ну, згодны. Жорсткая штука. Я знайшоў ядро, да якога хацеў вярнуцца, але цяпер я імкнуся яго знішчыць. Як табе, Уоррен? Блін, давно ён да Уоррена не звяртаўся, што цікава. Ой, я атрымаўся. Блін, рука гэтая. Анімацыі рэальна змяніліся, на рукою чапляецца гэтай дадатковай. О боже, яшчэ і гойдаецца на ёй. Блін, як жорстка выглядае. Што там за рука такая? Нават без бойкі? Нават трохі дзіўна. А, ось і бойка.
Вітаю, Фей, вітамшки. Ау, не завожу, як він підбігав. Ау. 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 Б'ють, пінають. А чому він 2 рази ніяк стріляє, этот мудак? Да ё-моё. Отпинали меня. Вітаю, Лекса. Леха. Пикселятик. Близорукость развиваю фантазию. Ну, трошки есть. Гэта место даволі цёмненькое. Я не вельмі... Мне не вельмі, наадварот... Ну, мне, можа, сонца яшчэ перашкаджае, але... Гэта самае, яно реально цёмненькое. Так, набивание есть. А, ён 2 разы просто... Ён просто 2 разы страляе. Такая вось простая гісторыя. Ён просто страляе 2 разы. Я думал, гэта... Блин. Ось. Эх. Калі будзе забіваць мяне ўжо, тут ўсё роўно дам яму сябе забіць. Да, няхай. Альбо іх там двое. Я шыра, я прям не бачу. Потому что отсвечиваю. Давайте я трохи призачиню себе святло, а то реально слепить я у гэтым цёмным пакоі не бачу ні халеры. Так, зараз павінна быць лепей. Пра шквал я памятаю, але і ў мяне праблема не шквал, а чмураная штука з чэламі са шчытамі, але ў мяне не было праблемы са шчытамі. Типу, чэлы са шчытамі мяне не паддушылі, мяне паддушылі страляючыя. Вось, і тое, што я не бачыў. Вось гэта асноўная ў мяне праблема будзе. А, блин. Я тое, что не бачу атак. Ну, типу, я зараз все равно пропустил атаку. Ну и двойные стрелки. Яны ж ранее не стреляли 2 раза. Что за хрень? Зараз неяк дзіўна помер. Чамусьці гэты пакой мне раптоўна складаны. Ну, зноў жа, я не бачу атак. Яны чорныя на чорным фоне, і я іх не бачу. Можа, я яшчэ не прачнуўся, не сканцэнтраваўся, яшчэ такое магчыма. Лёгка.
Я в добіванні не вельмі бачу. То бок, ну, я там нешта прохожа анімація, але ніякої контрастності нема. Я другий раз не стрельне? Блін. Я просто... Ну ладно, зараз будем крастатися усім. Так, як это доб'ємо? Все, коли здоровяк один, він нічого не може зробити. Ми його одного і звалим. А, йому і не потрібно вже більше таке. А зараз чомусь вельми просто. Вітаю, Майкл. Вітаночки. Коли зараз накопиться, можна і строить шмат разоў. Я памятаю все. І я не з гэтым меў праблему. Типу, моя проблема была саме то, што я так не бачу. Вось гэта было непрыемна. То бок, конкретно ў гэтым пакоі неяк абсалютна, ну, з-за таго, што яшчэ сонейка свеціць, то там не хапае падсветкі, я не бачу контураў, я не бачу, калі яны вырушацца, бягуць на мяне, то бок, здаравеннага гэтага чэла я прапусціў просто таму, што я яго не бачыў. Ён мне на мяне прабег, здаравенны чэл, якога, ну, немагчыма не заўважыць. Я просто нават не заўважыў гэтай атакі. Яны ў камуфляжы, ну... Дарэчы, зараз успрымала. Мне гэтае месца таксама складана было, горш за фінальную бойку. Ну, вось оно нейкае... Я, можа быць... Не, ну, зноў жа, я, можа, яшчэ не прачнуўся. У нас быў папярэдні тыдзень прямо увесе, но складанасць расла паступова, як бы. А тут я раптоўна... Я не вельмі бачу, за што я там чапляюся. Ну, то бок, рэальна у мяне праблема трошкі вось з гэтым месцам, яно занадта для мяне цёмнае. Ну, зноў жа, святло, то бок я не ў цемры сяджу далёка. Ось, што я там чапляюся, я не бачу. Я, типу, я скачу, ось, ну, типу, я просто скокнуў, я не ведаю, куды я скачу. Ну, я просто паўтараў адзін той жа лавіт. Ось. Мне нешта гэтае пакой прям нейкі складаны. Літаральна я, ну, так, гэты чэл, які такі, о, сонейка слепіць, закрыць нахрен, злое сонейка. Гэта я. Ось. Ну, нават з прычыненым акном, ну, часткова, як бы, там святло ўсё яшчэ прабіваецца, я просто не магу, мне патрэбна ўвесь балкон закрываць, нахрен. Блин. Просто я реально, я на вобмацак іду. А яскравости нельзя подвысить прям нормально так. Мне потрібно у 3 рази яе подвысить, потому что я не бачу ні халеры. Это просто жесть. Ну, галоўнае, калі у яскравасць пераходзім, я бачу у разы больш. Вось так мне прыкладна патрэбна, каб я бачыў штосьці. Ага. Ну, типу, яскравасць подвысілася, а куды ісці, зразумела не стала. Тут ёсць такія штукі. А вожухна. Я столькі штук прапусціў яшчэ. Там яшчэ справа нейкая. Давайте улево на Collectibles собрать. Обновление, якое прибирает черные полосы. Не ведаю, мне нормально с черными полосами. Нема ніякой проблемы з ім. Может быть, оно просто опциональным стало. Вытонченное меню. Меню ресторана высокой кухни, что находится на верхней поверхе центральной вежи Феникс-Сити. У якости уникального кулинарного ураження для самых потребовальных гурманов пропонують стейк з чоловічої плоті, вирощений етичними методами у лабораторії. Іу.
вар'яты. Зусім вы звар'яцелі тут. Так, давайте трошки ўніз. Я нават реально, я просто ўніз звалюсь трохи. Блин, ну не настолькі ўніз. Ау. Вось тое, што я сабраў. Типа яскравасць я падвысіў значна. Прям нормально так. Потому что капста як цёмно. Я не ведаю, звычайна ж мне яшчэ... Звычайна мне нормально бачна, а вам цёмна. То бок, я не ведаю, як вам. Вось, кінарэжым, вось оно. Типу, адключыць можна. Каб вам было нормально, вось прыкладна так я павінен рабіць. Люцик. Что такое? Давайте я погляжу, что там с котом. Так, там, калі што з катом усё нормально, то трэба гісторыю расказваць. Ён учора, наш маленькі Люцик, італьянец Люсіо, ацаніў смак макарошак, калі мы сышлі. Ён адкрыў эту самую рондель, стаяў з макарошкамі, астываў. Ён адкрыў яго і залез у яго і з'еў здаравенную просто да халеры. Вось, дабраўся да макарошак і, разбух, канешне, катусік, але, падаецца, нармальна было, але вось зараз, карацей, прайшоў, гэта, там не паста, там літаральна просто макароны і ўсё, тыпу, не было нічога такога, і вось зараз, карацей, у яго страўнічак усё ж такі не вытрымаў, і частка макарошак вярнулася. Вось. Такая штука, вось таму, але для яго гэта трагедыя, ён кожны раз вельмі панікуе, яму вельмі страшна, калі яго цягне бляваць, і, карацей, такое, ён пераймаецца кот. Сам не свой. І вось зараз небарака гэты, карацей, вось зараз у сябе прыходзіць. Вось. Это рэшта, так, перацаніў сілу. Не, я сажаў, ён прям да халеры, ён прям абажраўся там. Там, конечно, не поўны рондель далёка быў, то бок, ён не ўсё з'еў, ён з'еў столькі, колькі ў яго ўлезла, літаральна, вось, колькі ён мог адолець, столькі і з'еў. Ліфты я заблакаваў, каб затрымаць паскуднікаў. Прабачылі, табе зноў трэба лезці ў гару. Тэмпес на 3 ўзроўні вышэй, на паверсе 1.1.8. 1.1.8, добра. Я на 1.1.5. Оп, ху-ху-ху-ху. Як я ў апошні момант, скокнуў. А чаму я сюди влево магу? Тут же нічога няма. Так, 116, 1.1.8 мне патрэбна. Там што без соусу. Правильно, гэта... Можа паста для яго італьянскага желудка была не вельмі якасная паста.
На Hollywood Animal отправляется 2500, дякую велике. Нечто тиховато, мне подается, не? ТТС. Так, 8118. Нам сюда. Будьте осторожны. Там до холеры корпоратов. Постарайся не высовываться. Ой, мы умеем. Ой, мы умеем. Не высовываться — это наша просто... Самая тренированная наша здольность. Зараз мы не высунемся, не вывалимся зверху, як мы любим. Охолоджуючая система, юніт номер 3. Чого вони там унизе бігають? Зараз ми на їх вивалимося 100%. Оп. А мы там не можем еще пролезть, не? Не, Гуля не дозволяє нам скакать. Феник Централ. Опаньки. Ау. Блин. Желтенькие, не бачно абсолютно. Типа я зараз навод парировать не буду, просто навод не буду напруживаться. Ай, ну, рычейка. Якого хрена? Есть. Далі рада. Інтерв'ю для рэдагавання. Гледзячы на Уоррена і Стывена, здаецца, што яны яшчэ не зусім разумеюць патэнцыял свайго праекта. На нядаўняй канферэнцыі арганізаванай карпорацыі Фенікс іх больш цікавіла павярхоўная дыскусія пра тое, ці варта называць 18 чэрвеня датай запуску ці днём нараджэння рэч, чым адказ на якія-небудзь сур'ёзныя пытанні СМІ. Мы неверагодна ўдзячныя карпорацыі за гэтую магчымасць, сказаў Стывен, які адказвае за тэхнічны бок праекта. Доступ да нацыянальнай базы даных донараў дазваляе рэч вучыцца значна хутчэй, чым планавалася першапачаткова. Мы спадзяемся быць гатовымі да паўнамаштабнай інтэграцыі да канца года. Калі Уоррена, аўтара праекта, спыталі пра канчатковую мэту рэчы, ён проста адказаў перамагчы смерць. Заўваг рэдактара для ўнутранага карыстання. Замяніце 18 чэрвеня афіцыйнай датай запуску рэч і перапішыце артыкул, каб абодва хлопцы выглядалі больш прафесійна. Раманству не патрэбны нейкія аспіранты, яму патрэбны сімвалы. У нас ёсць дзень народзінаў, ну. Цікава, калі гэта адбылося. Типу, ну я зараз бягучую дату не выпаўнена, якая. Ліст чорнай удавы. Тоніка, давай будзем шчырымі. Каханне гэта выдумка, якую прадаюць масам, каб яны заставаліся паслухмянымі. Гэта свет пабудаваны на прыбытку, і чым хутчэй ты навучышся кіраваць сваімі актывамі, тым хутчэй знойдзеш шчасце. Я купіла сваю першую кватэру ў цэнтры за грошы, якія атрымала пасля таго, як зніклі мае бацька і брат. Яны заўсёды казалі мне, што я здатная толькі на органы, нават не здумваючыся, што гэта тычыцца і іх. Кау-кау-кау-кау-кау-кау-кау. Кау-кау-кау-кау-кау. Вітай, Багема. Вітанечкі. О, зноў мне падаецца людску дрэнна. Дайце-ка момант.
Каточку блага. Ну, яму каточку сам вінны у тым, што яму блага. Як бы. Не, ну, ўсё нармальна. Яму не тое, каб супер блага, але для яго гэта трагедыя, ён вельмі стрэсуе, калі ён бліваць пачынае. А бліваць ён пачынае, таму што учора ён дабраўся, мы выйшлі па наш паца з жонкай і засталася гэта самае, трошкі макарон у рондалі закрытым на кухні, але ён пралез туды, ён зняў крышку з рондаля і карацей з'еў, абажраўся просто гэтымі макаронамі. Макароны былі без нічога, просто макароны. Ну, ось ён іх абажраўся і яму як бы было нарм, але вось у моманце, я думаю, ён быў супер шчаслівы, але зараз яно пакрыху яго наганяе, і вось ён зараз пачаў бліваць, і калі ласачка, вось ён, для яго просто гэта такая трагедыя, ён заўсёды прям дайце-ка момант, што там, жонка нешта рэагуе на яго. Сквапнасць і цікаўнасць. Літаральна, тыпу, гэта самае. Макарошкі добра заходзілі яму, але зараз дрэнна выходзяць. Я думаю, ён супер нешчаслівы. А для яго трагедыя, рэальна для яго такая трагедыя, калі ён бліваць пачынае. Ён глосна мяўкае, ён баіцца, ён месца сабе не знаходзіць. Ён прям вельмі сябе небяспечна адчувае, па яму бачна. Вось. Яго так шкада кожны раз, але гэта літаральна яго ж сквапнасць, яго кожны раз наганяе. Так, добра, читаем далей нотатку. Я выбрала першага мужа, як і наступных з базы даных донараў. Коды доступу даволі лёгка атрымаць, калі ведаць патрэбных людзей. Знаходзім патэнцыйнага донара высокай якасці, выходзім за яго замуж і чакаем, пакуль аднойчы не пастукаюць у вашыя дзверы. Калі апрацоўвалі майго чацвёртага мужа, я плакала яго ўжо ў сваёй кватэры на 103-м паверсе вежы. Цвет змяняецца, соненька, і гэта непазбежна. Выбару няшмат. Прыстасавацца і выжыць, альбо атрымацца за сентыментальнай ілюзіі быць ад імя пахаванай. Жорстка, конечно. Па сутнасці, атрымліваецца, што, ну, тут людзі вар'яцеюць, але па сутнасці сістэма така працуе, што быць вар'ятам карысней, чым адэкватам. Ліст са сметніцы. 24 траўня 72-го. Паважаны Кольберт, нарэшце дабраўся да вашага ліста. Будьце ўпэўнены, аддзелу па сувязях з грамадскасцю не трэба планаваць загадзя нейкія гвалтоўныя дзеянні. Я ведаю, што ціск вялікі, і хітрун Ніксан усім надакучыў, але тут не далас. Мы павінны захоўваць спакой. Як вы ўжо сказалі, палітыкі ганяюцца за сваімі хвастамі, але мы гэтага не робім. Мы ведаем, што Ніксан спрабуе падключыць нейкіх буйных шышак, таму мы дамо яму менавіта тое, што ён шукае. Памятайце, гісторыя Нікола, а спіраль. Яны круцяцца па коле, мы рухаемся па спіралі да вяршыні. З павагай, Уолтер. Окей. Уолтер? Уолтер. Тут без вариантов вверх. Ну что, Люцик, ты в парадку? Стоит тупить. Приходит все себе. Так, тут повинна быть стена. Тут есть стена. Камеры тут отключили вручную, быццам хтосьці... Так, я здагадваюся, хто, будь пільны. Чамусьці вельмі хутка прамотала дыалог. Я прям не паспеў прачытаць, прям нават і не блізка. Дзённік лекара. Дзень 0. Нейкім чынам нам удалося правесці аперацыю спадару Карпентару. Яго сэрца тройчы спынялася на стале, але каманда выдатна спрацавала. Річ таксама вельмі дапамог. Цяпер будзем чакаць і назіраць. Будзем спадзявацца, што спадар Карпентара стабілізуецца хутчэй як Маквей, а не як хлопцы з пяра, ўрэшце рэшт. Мы сапраўды дасягнулі пэўнага прагрэсу за апошнія 22 гады. Дзень 2.
Сінтэтычныя тканкі інтэгруюцца без прыкмет адрывання. Гэтыя ўчасткі стваловых клетак мігруюць аўтаномна, самастойна вызначаючы і рэгенеруючы прыярытэтныя зоны. Пакуль што рана, але халера, я хочу сказаць, гэта поспех, неверагодны. Дзень трэці. Спадар Карпентары апрытоміў. Адбыўся інцыдэнт, звязаны з маторыкай яго адноўленай рукі, верагодна наступства траўматычнага шоку. Трэвера і Міранду мы зашылі на месцы, а парэзы ў рэшце рэшты былі павярхоўнымі. Річ нам дапамог. Гэта вось Карпентер, гэта камісар, я так разумею. Люцик званітаваў шаліне зломны, но ён трымаецца. Ён так зараз прыходзіць у сябе, трошкі сядзіць, ахлебіўся і чакае, карацей, проста. Спадар Карпентера фізічна стабільны. Хуткасць яго рэгенерацыі знаходзіцца ў межах чаканых параметраў. Біапратэз рукі змяняе форму, як і павінна быць. Але яго мозгавыя хвалі неўстойлівыя, быццам ягоны розум не можа справіцца з новымі магчымасцямі цела. Мне гэта зусім не падабаецца. Можа, Річ зразумее. Дзень 7. Пачынаю сумнявацца ў кампетэнтнасці Річ. Ён настойвае на большай колькасці стрэс-тэстаў, але пасля кожнага з іх мае супрацоўнікі трапляюць у рэанімацыю. Гэта чалавек іх проста нішчыць. Калі спадар Карпентер зразумеў, што можа рухаць біапратэз па целе сілай думкі, усё стало горш. Яму гэта падабаецца. Яму падабаецца быць пачварай. Дзень 8. Я папрасіў перавесці спадара Карпентера ў шпіталь ПДФС. Ён даводзіць цела і розум да мяжы, і я не хачу быць... Зноў Люцыку... Дайце-ка момант. Нешта. Можа, зноў блага будзе? Ну, ладно. Ён... Так, збіраецца. Зараз...
Ну, карацей, нормально з ім усё. Просто супер застрэсаваны кот. Вось. Пры не пужаецца, калі людзі каплюшчыць. Ну, і яна напружана, скажем так. Яна не пужаецца, не збягае, яна назірае. Вось. Тыпу, з сваёй пазіцыі дзе-небудзь. І просто уважліва сочыць. Вось і ўсё. Ну, ось, зараз яна сидела каля вакна, і просто калі людзі пачынаў нешта то самае крычаць, там бегаць, то яна просто за ім назірала. Ну, ось. Бачна, што таксама стрэсуе, але в норме. Так. Драма-каточак. Ну, блін, так. Але ў той же момант ты такі, ну, сам дурны. Ты, як бы цябе бясконца гэта хаваюць, а цябе утрымліваюць, не даюць, а ў выніку тут пролез у выніку. Змяюка гэтая маленькая белая. Вось, і прабраўся ў выніку да ежы. Знайшоў сабе. І вось, калі ласка. Атрымаў результат. Ну, добра, што гэта самае макароны, насамрэч, нічога такога, то бок. Рэальна праблема ў тым, што ён абажраўся. Ён прям просто напіхваў у сябе, і гэта асноўнае. Ну, ось. Так. Я попросіў перавесці спадара Карпентера ў шпіталь ПДФС. Ён даводзіць цела і розум да мяжы, я не хачу быць побач, калі ён нарэшце туды дабярэцца. Таксама бяру перапынак у працы з Річ. Без доктара Марша чортова праграма зусім зварацела са сваімі навуковымі даследаваннямі. Дзе халера яго бяры Уоррен? Дзе халера яго бяры Уоррен? Хтосьці павінен утаймаваць гэтую штуку. Кажу, зусім без Уоррена Марша зваряць цела. Мучны чарвячок, ну, вось он самы. Мучны клешч такі. Матрыарх, подлога под током. Стой спокойно, давай без выбрыкаў, паўтараць не буду. Кляты матрыарх, а? Матрыарх, клята я матрыарх. Я перадам цябе карпорацыі, заключу іншае пагадненне. Не будзе пагаднення, усе ведаюць, што ты здрадніца, гэта ты ўсё знішчыла. Замоўкні, твой шлях скончаны. Оу. Это доклад не по плану. Рыч, я перегрузил инженерные системы. Теперь будинок долго не простоит. Зато не подсмажешься, выбирайся худшей. Блин, не прочитал, может там еще надпись был. Я просто вверх поглядел, как раз у меня камера туда накировалась. Я так разумею, право мне, так? Калі яно ўсё прыйдзе ў сябе. Што я павінен рабіць? Мяне ж просто забі... Блин. Узламаць. Вось оно што. Я толькі потом заўважу, што зелёненькая ёсць. Так, узлом. Я зразумеў. Я потом толькі заўважыў, што зялёная свеціцца на тым самым. На персонажы. Я не ждаю зараз скіпаць касцэну, я ожидаю побачыць ту фразу, якую я пропусціў, потому что мне камера літаральна наверх такая, типу, глядзі наверх, а я там как быў яшчэ субтытр. Добра, што скіп-рэплік дадалі. Ну, як бы добра і дрэнна, насамрэч. Я ў пэўны момант падумаў, што, типу, я, мне падаецца, скіпнуў лішнюю рэпліку просто выпадкова. У катсцэне. Вось он, Рыч, я перегрузіў інжынерныя сістэмы. Цяпер будынак доўга не прастаіць. Зато не падсмажышся. Выбірайся хутчэй. Окей. Нічога не пропусціў.
Ой, зараз воно реально запалить мене. Що там узлом? Да что я повинен зробити-то? А, ось там зверху, боже, наверное, подсветило неяк дивно. Готово. А, я повинен зараз гэты пазл, типу, зрабіць. Окей. Каб яго зрабіць. Як я яго вам зраблю? Так. Так. А, там ёсць іншыя. Усё зразумеў. Зараз падсмажыць нас. Вось так. Готово. Вітаю, суполцы обшаў. Вітаночки. А там няма за што зачапіцца? Окей. Я типу... А, там нейкая платформа яшчэ ёсць. А божах, на божах, ну. Опаньки. Зламалі штосьці яшчэ. Добра. А, і гэта ўсё працягваецца. Яшчэ нешта зламаў. Працягваю ламаць штукі просто. Ай, не дацягнуліся. Трэба было ўсё ж таки на трэці залазіць. Я думаў, мне хопіць. Яно яшчэ вылазіць. Да што ж такое, горло ўсё не праходзіць. І калі я магу... О, яно там электрычнасцю нешта збіраецца мяне ляснуць. Ну-ка, давай, ламай. Ламай, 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 ламай. Давай. Дайце я яшчэ пракашлюся, то штосьці хранейка. Моя ключик треба зламати шуфлядку. Ну, спробуємо. У центральную я ще повинен. А де я там? Що я повинен сполучити-то? Уня. А, і то я не можу сполучити. Боже, ну. Ось. А, і поки я вішу... А, усё, чекаємо. А, ага, я повинен был на убоку все ж таки добраться до конца. Ну-ка. Вітаю, Верові Геймінг. Вітанчики. Так, починається, ще йде ходом.
Просто на выход. Добре. Я думал, там нечто ламать яшчэ. Эй, матрыарх. Калі ты сапраўды чалавек, злітуйся, забі мяне. Не, жыві, вот што ты заслужила. Ты не разумееш, ты ніколі не зразумееш. Я не хочу бачыць, як усё разваліцца. А што ты хацела? Total War Empire. На Total War Empire отправится 2500. Дякую вялікі. І яшчэ 2500. Total War Empire. Total War Empire. Total War Empire. Темпест там знаходиться. Річ. Адыдзі. Што яны з тобой зрабілі? Не, яны зрабілі, а я сам. Тое самае, што і ты з імі. Што і з тымі, каму мусіў дапамагчы. Канчаю ўжо. Я акурат збіраюся гэта зрабіць. Усё скончыць. Хадзем адсюль. Дай толькі хвілінку. Дык які ў нас план? Адпачні яшчэ трохі, мне трэба нешта праверыць. Это не Twitch спрацаваў, не, бот. Бот спрацаваў. Так, дежурный Уитакер до 6:00, статус активный. Апошнія пошуковые запыты. Имя Франческа Баніта Лобары Поль. Место нараджэння невядома. Донарскае забеспячэнне адсутнічае. Бягучы статус бракоўнае. Знойдзена, адсочваецца. Ну, працэса выратаўна засталося забіць злога чараўніка. Зараз справляемся, так. Бягучы статус бракоўнае. Знойдзена, адсочваецца. Біяграфія нелегальная эмігрантка. Адна з заснавальнікаў Эдэма на зямлі. Былая памочніца Дж. Эдэма і кіраўніца выканаўчага аддзела Эдэмтауна. Паводле яе слоў, яна нічога не ведала пра дзейнасць Эдэма і паведаміла пра яго ўладам адразу, калі атрымала адпаведныя звесткі. Асабісты профіль ідэалістка. Пачакайце-ка, гэта яна і ёсць. Пра Франческу казалі, гэта яна і ёсць, матрыарх. Франческа, я зараз яшчэ больш уважліва перачытаю. Франческа Баніта Лобары Поль. Место нараджэння невядома, донарскае забеспячэнне адсутнічае, бягучы статус бракоўнае, знойдзена, адсочваецца. Біяграфія нелегальная эмігрантка і адна з заснавальнікаў Эдэма на зямлі. Пра гэта сам, пра Эдэма на зямлі нешта было. Я не памятаю калі, але пра Эдэм на зямлі згадка была. Былая памочніца Дж. Эдэма і кіраўніца выканаўчага аддзела Эдэмтауна. Паводле яе слоў, яна нічога не ведала пра дзейнасць Эдэма і паведаміла пра яго ўладам адразу, калі атрымала адпаведныя звесткі.
Асабісты профіль, ідэалістка, харызматычная, мае лідарскія якасці, лёгка ламаецца пад ціскам, патрабуе пастаяннай знешняй падтрымкі. Псіхалагічны стан, цяжкая псіхічная траўма з-за інцыдэнтаў у эдэме на зямлі. Там эдэм на зямлі гэта тыпу яны забілі самі сябе, па-мойму. Секта, якая забіла сама сябе. Эдэм на зямлі, развіліся праблемы з даверам, параноідальныя думкі, пачуццё небяспекі, зацыкленыя на ідэі пачаць спачатку, пастаянна паўтарае, што проста хоча рабіць дабро. За увага, ідэальная кандыдатка для аперацыі пастар. Мы можам зрабіць прапанову, да якой яна не зможа адмовіцца. Это апошні запыт, недаўнія запісы. Нарэшце атрымаў сэрца. Нават не памятаю ўжо колькі чакаў. Толькі я сабраўся рассекчыя грудзі донару, улазіць гэтыя гіцлі з 7-га аддзела з крыкам «Спыніць аперацыю, каштоўны актыў павінен заставацца цэлым». Праз 5 паверіну мне ў другое вуха ўжо з 3-га аддзела. Паведаміць стан аперацыі, орган выняты, кліент ужо ў дарозе. Здзяблі ўжо гэтае блазнае з кіраўніцтва. Камандзіры мамкіны за большы кавалак б'юцца як пеўні. А я проста спрабую рабіць сваю працу. На халеру мне вось гэта ўсё. Тож пайду на перапынак, усё адно наўрад ці наш каштоўны актыў кудысьці збярэцца. На карпаратыўныя разборкі. Там паслядоўнікаў на органы здавалі. Ага, так, дакладна. Калі бот забаніў дубля, бал на галасаванне ўсё роўна ўпалі. Яны упалі, але падчыстка балаў просто пакуль не зроблена. Ну, типу, пакуль просто бан, калі дэтэктуецца занадта шмат актыўнасці дубліката. Там спачатку думаў, ну, гэта самае. Там, карацей, дапрацаваць яшчэ патрэбна. Там не супер дапрацавана. Сістэма і так складаная без таго. Типу, вылічаць дублей непроста, я скажу. Які ў нас план? Так. Пакуль адпачывай, яшчэ глядзім до канца. Ну вось гэты комп я глядзеў. І далей мне не вельмі зразумела, куды. Ну вось сюды направо. Мы можем сказать, блин, Темпесту... я могу сказать, типа, Темпесту, иди отпочивай. Хотя Темпесту все равно за нами пойдет. Протягнуть. Ты накіроўваешся ў бяспечнае месца, а я знайду Річ і скончу тое, што мы пачалі. Ён адмовіцца 100%. Не, так не пойдзе. Я не дам табе памерці сам насам убойца са сваёй злой копіяй. Я ведаю. Дабярэся да сервернай. Устаў гэты ўгалоўны тэрмінал, яно сатрэ базу даных і код Річ. Я там часам ацягну увагу Річ і знішчу яго ўручную, як толькі ты скончыш. Я так разумею, няма ніякага спосабу адгаварыць вас ад самагубства. Я же Райнвуд подключыўся на сувязь. Каб цябе, Прансет, і ты тут. Я прыведу цябе ў серверную. Шлях да ядра Річ цяпер таксама адкрыты. Здаецца, гэта ўжо сапраўды фінальны адлік. Так, сёння ўсё скончыцца. Тады і сустрэнемся, Річ. Беражы сябе. Ці ўлева, ці ўправа? Ёсць выбар? Тыпу, які выбар-то? Просто ўлева я ж не заскочу нават, не? Ці магу? Магу, вы паглядзіце. Ёсць розніца? Просто я зараз управа... Блин. І ўправа я не магу паехаць. Это жарт, добра. Там просто такое месца, типу, як залезці можна, выглядае. Ну ладно. Не і не.
Я расказаў Тэмпесту, што здарылася, ніколі не бачыў яго такім. Я рада, што з ім усё добра. Дзякуй, Рыч. Айронмут на связи. Ну, у платформерах заўсёды так, ёсць толькі два шляхі, альбо ўлева, альбо ўправа. Так, прабегаем міма ліфта гэтага. І бачым нічога. Угу. А, не, вось сюды можна прайсці. Добра. Тады ідзем улева. І злева нічога няма. Значыць, ідём управа. О, вось тут бойка яшчэ нарм. А чаму? Ай-яй-яй-яй. Гэта самае, але інтэрфейс зараз страдае просто, прям страдае, таму што інтэрфейс увесь чырвоны. Каляровая гамма прям балюча абраная просто. Пачакайце-ка, а чаму я чую гэта самае, алёрт? Але нічога не адбылося абсалютна. Я не бачу ні ў чаце, ні... Што гэта? ВРВ Геймінг, ты яшчэ абскардзіць іх ажыдаеш? Ну, типу, не зашмат, не? Алерт на подписку? Я просто, мне ничего не показало. Мне показало только TTS хвилину назад от ВРВ Гейминга, и все. Ну, аб чым размова? Аб чым размова? Тым, што ВРВ Геймінг карыстаў сабе двайны аккаунт дадатковы, за які накідываў на Total War Empire і рабіў ужо гэта доўга. Вось, я дапрацоўваў сістэму бота, якая будзе дэтэктаваць гэта. Яна ў выніку залічыла Антанаса Сметанаса на бан, і, ну, не проста на Shadow бан, а проста на бан. Таму што гэта 100% супадзенне, і забаніла Антанаса Сметанаса, а ВРВ Геймінг ТТС адправіў зараз, калі я анбаню. Але бан толькі адбыўся ВРВ Геймінг толькі на Антанаса Сметанаса. Калі ты хочаш гэта абскардзіць, я не ведаю. Ты самы відавочны рабіў дуплікат за ўвесь час, на мой погляд. Камон. Просто мне і так ты мяне за ідыёт атрымаў увесь гэты час, і мне вельмі крыўдна за гэта. Прям супер крыўдна. Я прям разлаваны, шчыра. Падзякуй, калі ласка, што я тебе не забаніў. Я реально, просто яшчэ одна штука, і ты ў бану лятаеш просто нахрен. Таму што ты яшчэ будзеш, ты яшчэ жадаеш гэта абскардзіць. Блин. А, броня злетае з вялікіх таксама, я вось гэтага не ведаў. Типу, удар вось гэты па зямлі, ён яшчэ з вялікіх збівае. Это важны момант. На тым тыдні, ну, у мяне па сістэме ранняга папярэджвання ўжо, типу, месяц трымаецца гэта. Вось. Просто я дапрацоўваў сістэму, каб яна была больш эфектыўна, каб лепей дэтэктаваць самыя копіі. Вось і ўсё.
Просто яна патрабуе часу яшчэ. Блін, гэта капец складаная штука насамрэч. Ну, типу, вось гэтыя дэтэктары. Таму што нават яны і абыходзяцца. Ось, але... Оп. Там яшчэ хапае чаго. Яна, конечно, не ідэальная, але, ну, базова дапамагае. Таму што ўжо прэцэдэнты былі. Ау. Чекайте-ка. А, гэта наступны пакой мяне адпраўляюць. Хоць карысць. Ну, як бы, там яшчэ, я думаю, хапае, трэба дапрацоўваць усё роўна. Ось, на больш складаныя выпадкі. Рэчы, я ўнутры тэрмінал праглынуў дыскет і адразу ж узяўся за працу. Цяпер нам патрэбны толькі час, паласа загрузкі ледзь рухаецца. Я аптэчкамі ледзь карыстаюся максімум адну забойку. Просто звычайна я паміраю не з-за таго, што мне аптэчак не хапае. Я паміраю з-за таго, што я, тыпу, касякі вельмі моцныя раблю нейкія. Колькі шуму ты нарабіў, каб сюды патрапіць? Это так, як я і прадказваў. Дзеля чаго? Я прыйшоў не размаўляць, я тут каб знішчыць цябе. Твоя матывацыя не мае значэння, пакуль ты дзейнічаеш па плане. А божухна. Усё па плане. Якая машына. Ау. Ау. Крыху прадзёбаўся. Трэба ўсё ж таки было не сквапнічаць і проста выкарыстаць аптэчку. Я адзіна не зразумеў, чаму ў мяне перазарадзіўся гэты удар аб зямлю. Тыпу, мне сказалі, што ён адзін раз на бойку будзе, ці гэта лічыцца адной вялікай бойкай. Так, мінус броня тут.
Зараз гэты хуткі, праблема трошки. А, яго ўжо не засталося. Я нешта такі, блін, у яго яшчэ броня там. Ай-яй-яй. Давай, калі ён апошні здаецца, ўжо не праблема. А чаму мяне нешта... Зноў... Я не чую ні халеры. Што за халера? Типу, нідзе не з'яўляецца, што ТТС-ка з'явілася. Алёрты зламаліся штосьці, альбо што? Так, дайце-ка момент. Таксама не бачу. Так, справа ў тым, што VRV Gaming зараз ТТС адпраўляе, але VRV Gaming не забанены. Вось у чым прыкол ДС. VRV Gaming, ты ў чат не можаш пісаць, ці што? Ты зараз рэальна, ну, вось, ТТС? Гэта дзіўна. То бок, ну, типу, ТТС працуюць. Бачу. Тест. Ну, усё нормально. З гэтымі ТТСамі нормально. Ну, я забаніў толькі Антанаса Сметанаса, VRV Gaming. Я думаю, гэта справядліва. Я думаю, гэта справядліва. І не трэба зараз нічога, і не трэба крыўдзіцца мне. Калі ласка. Таму што ты трымаў за ідыёта ўвесь чат, і мяне, асабліва мяне. Вось. Што, тыпу, ніхто не здагадаецца. І што усе ў чаце ў аднолькавай сітуацыі. Тыпу, калі ты лічыш, што я не маю рацыі зараз, то можаш просто пішы ў чат. Я не разумею, дарэчы, чаму твои ТТС-кі не чапляюцца. Вось, але Twitch, магчыма, ведае, што ты адзін і той жа чалавек. Вось, і магчыма, ён таму зам'юціў і цябе таксама, але гэта ўжо праблема, ну, як бы Twitch робіць нешта. Ты не заб'ючаны, ты не забанены, нічога з табой не зроблен, толькі Антанас Сметанас. Я думаю, гэта справядліва. Можа, Twitch Shadow ban павесіў. Калі што, ну, тыпу, я рэальна, я забаніў толькі, у мяне забанены толькі Антанас Сметанас. Калі Twitch зразумеў, што гэта, калі Twitch разумее, што гэта адзін той жа чалавек, ён Shadow ban павесіў, то гэта, ну, вы бачце, так Twitch працуе. Я думаў, на Антанаса Сметанаса, ну, тыпу, у мяне проста недапрацаваная сістэма, і на Антанаса Сметанаса проста ўсе ўзнагароды хацеў павесіць, каб яны, ну, зануляліся і не шлі ў галасаванне. Але проста бан прасцей выдаць. Ну, вось і ўсё. Такая штука. Я зараз разбаню Антанаса Сметанаса, VRV Gaming. Але гэта самае, я спадзяюся, табе зразумела, што мы так не робім. А чаму ён... Чакайце-ка. Я магу толькі яшчэ раз яго забаніць. Што за хрень? А, вось, анбан, вось. Я рукамі анбан зрабіў. Вось, Антанас Сметанаса разбанены. Але VRV Gaming, тое, што ты пішаш, гэта вельмі непрыемна. Гэта вельмі непрыемна. Вельмі. Абірай словы, калі ласка. Толькі таму, што ты даўно ў суполцы, толькі за гэта табе застаецца, ну, тыпу, проста крэдыт даверу да цябе зараз мінімальны.
хай пасядзіць у куточку, падумае пра паводзіны. Я думаю над гэтым. Мне проста не хочацца, каб гэта размова была толькі паміж мною і VRV геймінгам, таму што зараз ён пакідае ТТС, які я магу чытаць, калі іду ў знагароды, але я жадаю, няхай выскажыцца у сваю абарону што-небудзь, паспрабуе сябе абараніць неяк. Мне цікава абмеркаванне. Вось. Якім чынам ты можаш сябе апраўдаць увогуле? А пакуль ламаем Річа. Читаю услых? Не, няхай вось яго словы і будуць яго словамі. Я не збіраюся іх перадаваць. Мне мерзотна. Подключаемся да Річа і спрабуем яго знішчыць. Тэмпест Річ, загрузка запаляцела, серверы шалеюць. Што б там не рабіў, працягвай. Бессэнсоўны недасканальны план. Табе не хапае эмацыйнага фону, каб узнавіць інцыдэнт. Нават з арганічным субстратам ты застаешся праграмай. Ты для гэтага не прызначаны. Я не... Я прызначаны дапамагаць тым, хто хоча ратаваць людзей. Працэс не скончаны. Это будет ухиляться. Блин, вы же мелкий. Ау. Усе паведамленні выдаляе арыгана паўсюль напісана выдалена мадэратарам. Гэта хутчэй за ўсё аўтаматычная сістэма твіча, таму што яна разумее, што ты гэта адзін той жа твіч. Я для гэтага, каб ты спрабаваў сябе апраўдаць VRV геймінг, для гэтага я разбаніў Антанаса Сметанаса. На цябе ніякіх абмежаванняў не было. Абсалютна. Калі ты збіраешься далей сабе пакрыўджанку рабіць, то давай, працягвай рабіць гэта пры ўсіх. Ганьбіся далей. Туды нельга. Блин, упс. Пацешна, калі чалавека злавілі за руку, і з яго ўсё роўна лезе. Ну, вось у мяне, я думаў, ты больш годна сябе павядзеш у гэтай сітуацыі. Шчыра спадзяваўся, што больш годна будзе. Далей ламаем Рыча. У мяне ёсць ідэя. Аператор у крытычным стане. Рыч, загрузка паляцела, сервер шалее. Што б ты там не рабіў, працягвай. Пачакайце, как гэта мяне вярнула. Добра, гэта мне патрэбна бойку цалкам тыпу зрабіць, не паміраючы.
Атака, атака. Оп. Нормально. Ау. С двух боков атаковали. Но... Той хоче ще побіжить на мене атакувати, так? Не. Оп. Граната. Ау. Лечение. Вообще, коли на опошне здається, это легкая цель. Легкий цель. Так, окей, па-першае, шчырая пофіг, але калі мяняеш правілы, рабі адкрыта і пішы баннер, што ўсё альтоў не заводзім, бо не адзін я за альтом тут сяджу, што абмяркоўвалася на іншых стрымах. Плюс 2 месяца таму ты сам сказаў, ну хочаце, каб гульня была, забірайце балы. Пра абмежаванне на альтоў нідзе нічога не было. Я думаю, што гэта відавочна нахрен. І альты у нас ужо былі, альты прыбіраюцца. Гэта я не разумею, што тут невідавочнага, таму што гэта не ок. Блін, яно зараз мяне рэсетне прямо на сам пачатак, вось за гэтыя памылкі. Яно хутчэй тут. Так, яно мяне поўнасцю рэсетне зараз поўнасцю за памылкі. А не рэсетнула. Усё нормально, бойку залічыла. Это вельмі дзіўная аргументацыя в RV Gaming, прям вельмі дзіўная. І калі пофіг, то пофіг. Тады у нас праблемы няма, калі табе пофіг. Толькі ты яшчэ і пакрыўдзіў мяне пасля гэтага, таму што разлаваўся. І вось гэта яшчэ мінус табе ў карму. Адзін раз быў, чалавек выбачыўся і далей нармальна. Так, тыпу, людзі выбачаюцца, і людзі, ты першы, хто гэта вырашыў абскардзіць. То ай-яй-яй, неправільна цябе, несправядліва да цябе паставіліся. Я вельмі трымаюся, каб цябе не забаніць зараз эмацыйна. Рэч, атрымалася, Арго спрацаваў. Давай выбірацца, халера. Калі працягнеш, то арганічнае цела атрымае смяротнае пашкоджанне, а я застануся. Позна, я ўжо смяротна паранены. Давай, рычайка. І людзі засталіся побач са мной, таму што ім было неабыякава. Ай! Ой-ой-ой, амаль забили. Так.
Блін. Я магу зрабіць да халеры твінкоў, розныя браўзеры, розныя камп'ютары, на тэлефону яшчэ. Я халера гэта робіць мяне больш каштоўным гледачом параўнанні з тымі, хто глядзіць чэсна. Так, ну гэта... Ну вось, наяўнасць твінкоў зняцэньвае ўсіх астатніх гледачоў. Гэта зняцэньвае і мае намаганні, і намаганні астатніх гледачоў. Я не бачу, я не разумею, чаму гэта не відавочна, і чаму я павінен гэта нават тлумачыць. Я адчуваю сябе, што мяне за ідыёта трымаюць зараз. Тыпу, я павінен гэта тлумачыць? Ну, тыпу, гэта не відавочна? І мне цікава, каго ты лічыш тут твінкам? Ось сур'ёзна вырвае геймінг. Таму што ты адзіны. Магчыма, я недастаткова жорсткі з гэтым. Трэба проста баніць адразу. І ўсё. І абсалютна закрываецца пытанне. Вітаю, Эві. Вітанчыкі. Так, это уже было. Давай выбираться, халера. Калі працягнеш, то арганічнае цело атрымае смяротнае пашкоджанне, а я застануся. Позна я ўжо. Ну, то бок, ідэя рычайкі, запакаваць рыча сабе ў цела і памерці з ім. Вось што ён спрабуе. Ау. Давай, хуткі. Блин, перезарадка патрэбна. Ай-яй-яй. Гэтыя хуткі больш за ўсё, насамрэч яны больш за ўсё зрываюць набіранне. Оп, поспели. Зброя. Потому что они ухиляются, да так. Там варианта не было, треба было перекуливаться у гранату литерально. Так. Броня не разбита еще. Давай, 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 давай броню. Есть. Так, адразу не рабіў бы. А калі тут уже рэганы твінкі закидываюць, няма ў рэганы твінкаў. Няма ў рэганы твінкаў. Вельмі цікава, ну, карацей, ВРВ Геймінг сядзеў з твінкам ужо не першы месяц. Вось, і зараз абвінавачваю ўсіх навокал у тым, што іх ёсць твінкі, калі я ведаю, што у людзей твінкаў няма. Таму што... Давай, назови, калі ласка, твінка Divinity. Справа ў тым, што тэншчык я ведаю ў рэальным жыцці.
Давай даказвай мне аб тым, што гэта адзін і той жа чалавек. Арыгана просто, реально, Арыгана просто глядзіць стрымы. Арыгана паўсюль мае больш за ўсё пунктаў, таму што яна глядзіць стрымы беларускіх стрымераў. Без твінкаў, без ні халеры. Прасоўвае гульні, якія ёй падабаюцца, і глядзіць гульні, якія ёй падабаюцца. Гэта просты канцэпт у сваёй ідэі, і ён так і павінен працаваць. Вось. Людзі могуць аб'ядноўвацца і галасаваць за адны і тыя ж гульні. Гэта не праблема, гэта толькі за. Праблема тады, калі чалавек стварае сабе некалькі аккаунтаў і сядзіць. На Overlord 2 адправляецца 900. Дзякуй вялікі. Твінк. Не, твінк это агульнагульнявой такі тэрмін, калі чалавек і мае некалькі аккаунтаў і з іх штосьці робіць. То бок, у мультиплеерных мошках ёсць. Твінк, альт, што яшчэ, якое слово выкарыстаюць? Ну, па сутнасці, вось, твінк, альт, два асноўных тэрміна, якія выкарыстоўваюцца. Ну і па сутнасці ён стварыў проста сабе аккаунт, сядзеў на двух аккаунтах. Вось. Зараз, хутчэй за ўсё, нам на гэты раз атрымаецца Рыча знішчыць. Рыч, я іду, трымайся. Трымайся, родненькі. А чаму не Рычайка? Чаму не звяртаецца Рычайка? Рыч, ты скасоўваеш справу усяго жыцця нашых стваральнікаў, хіба іх спадчына нічога для цябе не значыць. Так, мяне стварылі Уоррен і Стывен. Але тым, кім я ёсць, я стаў дзеля тых, каго сустрэў. Рыч, я не разумею, гэта не мае сэнсу, ірацыянальна. Рыч, так, я ірацыянальны. Як і ўсе людзі. Это ўспамін Уоррена яшчэ, прям ранні ўспамін Уоррена. Вітанкі, Рен. Прабач, я не вельмі добра выглядаю. Не вельмі добра? Фрэнк, ты... Прабач, мне просто... Трэба спагнаць злосць. Вам павінны былі сказаць пра выбух. Які выбух? Мы не маглі дазволіць, каб людзі там паміралі. Мы выканалі сваю працу. Ён ратаваў, хутчэй за ўсё, людзей ад ядзернага выбуху. Тата, ты ж ужо не адужаеш, так? Таму Уоррен быў так сканцэнтраваны на лячэнне. Ты разумны хлопец, Рен. Заўсёды такім быў. Таму, баюся, ты маеш рацыю. Але гэта не сумленна. Ты выратаваў столькі людзей. Ты павінен паправіцца. У жыцці не ўсё сумленна, сынок. Таму мы павінны хаця б паспрабаваць пражыць яго правільна. Я буду жыць правільна. Я зраблю, каб людзі так не пакутвалі. Я ведаю, што зробіш, Рен. Так ці інакш.
Давай Темпест. Просто Рыч, просто само дзеянне гэта самагубства. Тыпу рычайка не выжыве нават калі вельмі пажадае. Яго як мінімум гэтая рука з'есце раней ці пазней. Ён мы не далі рады. Далі. Рэч знішчыў ядро. Ты выдаліў базу даных. Усё, мы больш не бракоўныя. Так, мы тэрарысты, і мы толькі што абвясцілі вайну. Блин, я паглядзеў працяг за Тэмпеста. Вайну, угу. Тады ён табе спатрэбіцца. Рэч быў, напэўна, аддаў яго табе. Прям рэальна закос на другую частку. Створаны наш вобраз. Мы прастаралі нават гэта. Робот для забойства і трыбушэння аказаўся чалавечней любога з нас. Толькі паглядзі, увесь гэты гвалт, болі, пакуты. Адданасць, сяброўства, надзея. Усё, за што, на нашу думку, варта памерці. Стваральнікі Рыча хацелі, каб ён зрабіў свет лепей, так і адбылося. Рэч паказаў нам, што дзеля гэтага варта жыць. Другая частка нават вельмі просіцца. Так, так. Я спадзяюся, займуцца. Зноў жа, яны гэтую частку рабілі доўга вельмі. Які кадр, а? Там паспею скріншотик зрабіць. А, блин. Не паспеў. Кайфовенька. Для Артура. А, ну так, это директор их. Арт-директора, я так разумею. Як гульня агулам, я скажу вельмі файна. Ну, типу... Я бы хацеў абмеркаваць складанасць і тое, што узгадывалі Тодзі і Багема, я бы хацеў гэта абмеркаваць, але давайте агулам меркаванне. Файная гульня, ладна скроеная, файна зробленая, такі салідны вельмі праект. Вось. Для, скажем так, Індіі гэта ачмурэнна. Ну, типу, Індіі вельмі страдае, вельмі складана Індіі у сюжэтныя нейкія вялікія праекты. Ну, гэта адна з самых складаных штук, типу, сюжэтныя штукі рабіць, у якіх ты выкарыстоўваеш, па сутнасці, ну, спрабуеш у механікі, якія, типу, AAA кампаніямі звычайна робяцца, типу, вось гэта, ну, баёўка, напрыклад. Вось. Душаць пад канец меркавання о баях. Вось, наконт складанасці, давайте мы гэта трошки адкінем, таму што гэта свая трошки размова, так? Сама агулам гульня працуе цудоўна, сюжэт хоць і просты, але прыемны, то бок я люблю не вельмі складаныя, тыпу, мне падабаюцца складаныя сюжэты, калі яны мяне чапляюць, так? Час ад часу бывае такое, што калі мяне не зачапілі дастаткова, то мне не цікава разбірацца ў складаных сюжэтах. Тут з балансам, так, я зацікаўлены, мне накідваюць падзеі, іх не занадта шмат, усё ідзе як бы зразумелым чынам і пакідае яшчэ моманты тыпу таямніцы. Люблю такое.
Вось візуальна 10 з 10 няма пытанняў, просто давайте можем пропустить адразу. Візуальна ачмурэнная, музыкальна ачмурэнная, то бок візуальна ўсё арт-стыль цудоўны, няма ніякіх пытанняў. Вось што з гэтым самым, што з баёўкамі, баёўкі першую палову гульні не заўважыў ніякай праблемы абсалютна. Вось то бок, ну гэты самым ну я прям не заўважыў, то бок я не ведаў, пра што гаворка ідзе. Вось, але зноў жа я можа не самы лепшы тып чалавек для таго, па якому трэба гэта раўняць, так? Вось я разумею, з чым іншыя людзі могуць мець праблему. Я разумею, тыпу там індыкатары не вельмі бачныя, ворагі. Хаця, ну блин, зноў жа, тыпу маё меркаванне такое больш складанае, што ли, я не той чалавек, які павінен прям казаць, яно не самае правільнае, так, ну в сэнсе не тое, што прымяняецца для ўсіх. Вось, але першую палову няма праблемы. Праблему я чуў у другой палове і выключна вось зараз у канцы. Вось. Таму што, але зноў жа я падвысіў яскравасць, калі я падвысіў яскравасць, наступны пакой, калі адзін пакой быў супер цёмны, наступны быў супер светлы. Я не бачыў ні там нармальна, то бок няма нейкай, ведаеце, тыпу візуальны стыль добра, не хапае яснасці у бойцы, не хапае яснасці час ад часу. Вось вось гэта мінусы трошки, то бок літаральна візуальна яснасці. Астатнім гуляецца, калі, ну тыпу выправіце візуальна просто падказкі, дзе вораг знаходзіцца, хто бежыць, хто збіраецца на цябе нападаць. Дарэчы, вось гэта яшчэ цікавая штука, тое, што не заўважна, і тое, што можна паляпшаць. У тым жа Чалавекі-паўке, у тым жа Бэтмен Аркхэм, ўсёй серыі, ну можа ўсёй серыі, толькі першую частку гуляў, я не гуляў астатнія. У падобных гулень звычайна ворагі, якія збіраюцца на вас нападаць, нават у Ведзьмары, давайте Ведзьмара возьмем, так? У Ведзьмара насамрэч падобная на Бэтмена баёўка у трэцяга. Вось што робіць гэтыя гульні, гэта дакладна табе тэлеграфуюць, якія ворагі збіраюцца, могуць на цябе напасці. То бок, напрыклад, ворагі, якія бліжэй да цябе, ну у цябе ёсць 3 ворагі, так? Яны блізка да цябе, а там рэшта 5, яны далей, у сэнсе, што яны далей нават не падыходзяць, то бок яны быццам бы ў чарзе стаяць. Гэта выглядае трошкі дзіўна, але гэта вельмі важная такая штука для ўспрымання бойкі. То бок вы можете сканцэнтравацца не на ўсіх ворагах, якія там 5-6 адначасова могуць раптоўна вам прыляцець, а вы можете сканцэнтравацца ўсяго на 2-3. Тут я скажу, што патрэбна было пакінуць, у цябе можа быць толькі адзін вораг блізка каля цябе злева, адзін вораг блізка каля цябе справа, дальнабойныя могуць атакаваць, калі пажадаюць. І вось такая, па такой логіцы ісці. Справа ў тым, што часта ворагі паміж сабой блытаюцца, і яны знаходзяцца на адным узроўню, ты не ведаеш, які будзе зараз, ну, хто твая пагроза, скажем так. Але гэтая сістэма ёсць, яна ёсць. Тое, што я зараз апісваю, гэта сістэма ёсць. Некаторыя ворагі адыходзяць трошкі далей, тыпу, чым іншыя, і не атакуюць. Яны чакаюць. Гэта тая штука, якую людзі не заўважаюць, альбо заўважаюць і смяюцца з яе, але яна важна для яснасці ў бойцы. Калі ты жадаеш ствараць адчуванне ў чалавека такого вось тыпу машыны для забойстваў, якую апісваюць Рыча, так? То табе патрэбна трошки вось гэта дакручваць, тыпу, дзе ён мае поўны кантроль над полем боя, але гэта спрашчае гульню. Тыпу, ёсць гульні, у якіх гэта нават захавана ў высокай складанасці, то бок высокая складанасць кажа, вось, тыпу, без высокай складанасці яны атакуюць вось так вось па чарзе, на высокай складанасці яны будуць атакаваць усе разам. Я не памятаю, якой гульні я гэта бачыў, але там літаральна ёсць налады складанасці, ворагі не чакаюць. Вось, і гэта ўскладняе вельмі бойку, просто сам факт, тое, што вораг не на, ну, тыпу, там, дзесьці за межамі. Дарэчы, у Devil May Cry DMC, як канкрэтна перавыданне, ну, там ремейкі, там ёсць гэтая сістэма трошкі да абсурду даходзіць, таму што ворагі, якія знаходзяцца па-за межамі камеры, яны ніколі вас не атакуюць. Ніколі. То бок вораг, калі вы можете накіраваць камеру ў сцену, і вы будзеце змагацца з адным ворагам адначасова. Калі вы разгарнеце камеру на поле боя, усе будуць атакаваць адначасова. Вось такая там лухта адбываецца. Это трошки праблема нават. DMC, але, ну, DMC конкретно, вось як называецца, не Devil May Cry, а DMC, якая называецца. Там вось такая храніца там была.
Кантрастнасці не хапае, згодны, не хапае насамрэч каляровай розніцы альбо абводкі. То бок літаральна гэтая праблема з індыкатарамі вырашаецца дадатковым колерам абводкай вакол індыкатара. Індыкатар чырвоны, дадаеце чорную абводку вакол яго. Індыкатар гэта самае, індыкатар жоўты, дадаеце, не ведаю, чырвоную таксама, не чырвоную, не пашукаць з колерамі, карацей. Просто чорную абводку у 1 піксель, там мікрапіксель. Тыпу знайсці нейкую такую штуку, яны даволі проста вырашаюць гэтую праблему. Гэта не супер складана, хаця візуальна можа быць непрыемна, так? Ну, тыпу, не ідэальна кладзецца ў стыль. Дзе яшчэ праблема ўзнікла? Гэта на пэўнай бойцы ўсё было чырвонае, і я яшчэ мог перажыць тыпу гэтае самае адсутнасць індыкатараў, можна сказаць нават. Але праблема ў тым, што яшчэ і інтэрфейс у мяне чырвоны. І чырвонае на чырвоным гэта праблема, але гэта зноў жа падтрымлівае тыпу арт-стыль. Арт-стыль ім прыходзіцца ахвяраваць часта ў гульнях, і, ну, на жаль, гэта тыпу гэта дрэнны выбар заўсёды. Ты ахвяруеш дакладна, ну, візуальным, ну, там, разуменнем, каб вось, тыпу, у гульнях часта там платформінг нейкі, дзе палазіць, жоўтым адзначаныя штукі, на якія залезці. Тыпу, гэта ўвялі, па сутнасці, зрабілі Naughty Dog са сваімі сістэмамі накіравання, куды гульцу арыентавацца, незаўважнай сістэмай, вось, якую ледзь-ледзь заўважна, куды можна, тыпу, пашарпаныя месцы, тыпу, пашарпаныя сцены, дзе можна залезці. Гэта было ўжо даўно. Naughty Dog яшчэ і са святлом працавала спецыяльна, каб тыпу падказваць, куды можна бегчы, куды нельга бегчы, вось такое. Тут не хапае часу у платформінгу, незразумела, што можна чапляцца, гэта невідавочна. Не заўсёды адклікаецца добра самі скокі. Але, зноў жа, я кажу гэта як чалавек, які, я разумею, пра што гаворка, калі людзі скардзяцца, але я асабліва не адчуў з гэтым складанасцю. То бок, разумею, сам не адчуў, не той, каб адчуў. Тыпу, я разумею, трошкі шэрахавата было, але, ну, у мяне праблема была вось літаральна ў тым пакоі цёмным, дзе раптоўна мне патрэбна выкруціць кантраст, значна мацней яскравасць падняць, значна, каб бачыць штукі. Вось, гэта трошкі праблема, але ў астатнім як бы ну, жыць можна. Вось. Што параіў бы тым, каму складана, спакойна можете падніжаць складанасць. Гэта гульня аб тым, як вы прыгожа ўсіх развальваеце. Не марнуйце свой час, зніжайце складанасць спакойна. Яна цудоўна, думаю, будзе гуляцца на нізкай складанасці. Вось, вы ўсё будзеце развальваць. Прыгожа. Адзінае, што, можа быць, вам не патрэбна будзе карыстацца ўсімі здольнасцямі ў гульні. На высокай складанасці яны патрэбны, але таксама не абавязковыя. Вось, куркі не так рэагавалі. Быў такі момант, карацей, на геймпадзе, калі я скакаў. Давай, карацей, гульня добрая як гульня, альбо яна добрая, таму што беларусы рабілі. Яна добрая як гульня. Яна добрая гульня, гэта файны праект, файна зробленая гульня, шэрахаватая месцамі крыху, але гэта і не AAA. Калі сыходзіць з таго, што гэта тыпу індзі, то ачмурэнна. На Xbox-кім было норма, шчыра я чуў толькі ў адным месцы. Вось. І я зараз ацэньваю, каб вы разумелі, я зараз ацэньваю гульню выключна таму, што з боку гледжання гульца не той, што беларусы, толькі дзякуючы таму, што, ну, мне праект быў з самага пачатку цікавы даўно-даўно, я нават не ведаў, што гэта беларусы, а потым даведаўся, што гэта беларусы. Я абавязкова сабе замацаваў, як тое, што я павінен будзе прайсці, праз колькі прайшло 5 год. Вось, але гэта толькі там, ну, тыпу, не прапусціў, дзякуючы гэтаму. Але як гульня, яна сама працуе цудоўна, і ёй, ну, тыпу, кайфова атрымалася. У Сеткеды гэта першы праект, гэта першы яшчэ праект іх. Таму, слухайце, мне ўвогуле прэтэнзій мала. Вось. Мне толькі хочацца, каб гэтая гульня акупілася ў іх. З такой доўгай распрацоўкай і з такімі складанасцямі, то гэта можа быць не прыбытковым праектам. Я спадзяюся, ён прыбытковы. Я вельмі спадзяюся, што ён прыбытковы. Я думаю, пасля абнаўлення яна стане яшчэ лепш. Літаральна, ну, у гульні, у яе, ведаеце, ёсць некаторыя гульні, якія выходзяць, і ў іх ёсць нейкая праклятая праблема, якую табе патрэбна выкінуць гульню і пачаць па новай рабіць, каб выправіць праблему.
Але ёсць гульні, якія тыпу ім не хапае просто мелкай паліроўкі. Напрыклад, ну вось гэта якраз таки маем прыклад, тыпу мелкая паліроўка патрэбна трошки. Я памятаю, як Рудзі ўпершыню згадаў, я тады падумала, не мой кубачак гарбаты, хто ж ведаў. Ну не, рэплейсці я памятаю, блин, яшчэ дзесьці з першых самых абвяшчэнняў, там першых скріншотаў я прям чакаў праект. Я потом даведаўся, што гэта беларусы, я такі, ну цудоўна, будзем чакаць, але гэта было, я не памятаю, можа 19, можа пачатак 20-го году, нешта такое. Вось мой тыпу праект, які я доўга чакаў. Я ў той жа момант разумеў, што гэта індзі, і я чаканні свае трошкі прытрымліваў, потому што візуальна яна выглядала добра. Я вельмі шчаслівы, што гэта добрая гульня. Ну тыпу, гэта добрая гульня. Што я хацеў сказаць яшчэ? З кантролерам. У мяне было такое, але гэта ў пэўны момант было, калі я скакаў, ведаеце, ёсць карацей геймпад, ну, звычайная клавіатура, альбо на геймпадзе у вас крыжавіна, так, VSD, альбо крыжык просто, так, і у вас ёсць напрамак уверх, управа, улева, ўніз, так. На геймпадзе же ёсць стікі, хто не ведаў, на геймпадзе ёсць стікі, і вы можете адхіліць яго па дыяганалі, так. І ў мяне ў пэўных момантах чамусьці, можа я не даціскаў скок, можа быць, гэта ўплывала. Можа быць, я не крыва просто карыстаўся, але ён быццам бы альбо неудала лічыў, што я скачу ўверх, калі я хацеў скакаць управа. Такое мне даўно не было, тыпу, увогуле па адчуваннях. А адзін раз я не даскочыў да платформы, таму што я неяк націснуў тыпу па дыяганалі, і мне падаецца, яно залічыла як дыяганальны скок. Тыпу, не ўлева, не ўправа, яно, тыпу, і не ўверх, і не ўправа атрымалася, і ў выніку я не даскочыў. І вось гэта было дзіўна. Вось. Гульня, каб кампенсаваць свае недахопы у платформінгу, яна вельмі моцна даводзіць вас да таго, каб вы дацягнуліся. Літаральна яна прям даводзіць вас, калі вы не дацягнуліся да платформы вельмі сур'ёзна, персанаж мае невялічкую анімацыю, як он падскокавае і зачапляецца яшчэ наверх. Вы сур'ёзна прамахнуліся, не дацягнулі, але гульня вам як бы дапамагае. Тут жа хутчэй за ўсё гэта праблема з-за таго, што візуальна, тыпу, ну, узровень маляваўся, ведаеце, тыпу, калі гульня робіцца як платформер, тыпу як платформер, скажем, Супер Маріо, так, то спачатку робяцца ўсе скокі, а потом запаўняецца візуальным стылем. Тыпу, спачатку разлічваюцца ўсе платформы, вядомы памер скока, то бок ён не змяняецца, ён заўсёды адпрацоўваецца спачатку ўсе платформінгавы момант, што ты скочыш на такую-то дыстанцыю, гэта твоя максімальная дыстанцыя, гэта твоя не максімальная дыстанцыя. Потым расстаўляюцца ўсе платформы у якасці гэтага самага прататыпа, а потым гэта ўжо ўсё наверх кладзецца візуальны стыль, які зрабілі у арт-дызайне, ён накладваецца наверх, але не адзін у адзін, а рэдагуецца пад пакой, скажем так. Калі грошай да халеры, і гэта гіганцкія AAA праект, то яны нават яшчэ раз арт-дызайнера пытаюць, каб ён дамаляваў. Вось, тыпу, канкрэтна пад гэты пакой знешні выгляд. Такое таксама нармальна для вялікіх кампаній. Думаю, у Setcat Studio такого магчымасці не было, і хутчэй за ўсё яны рабілі, спачатку намалявалі візуальны экран, які будзе, тыпу, пакой, і потым ужо, тыпу, дакручвалі, каб платформінг працаваў прыкладна, яны прыкладна яго рабілі, не дакладна прям дасканала, вось, а прыкладна. Гэта не тое, каб праблему, зноў жа яны выправілі гэта тым, што даводка ёсць даволі моцная, калі ты не дацягваешся да чагосьці. Але шэрхавацці такія засталіся, і гэта нармальна, калі вы пачалі распрацоўваць ад візуальнага стыля. Вось, і яны адчуваюцца, што яны рабілі ад візуальнага стыля. Геймплей яны арыентаваліся, куды яны жадаюць, але хутчэй за ўсё падкручвалі ў працэсе, то бок не выбілі ўсё на прататыпіраванні, на этапе прататыпаў. Ось, і яны ў пэўны момант тыпу просто, ну, тыпу, спрабавалі спалучыць дзве сістэмы. Вось. Гэта, зноў жа, гэта не праблема, шмат хто так робіць, просто гэта можа заняць больш часу, у залежнасці, ну, і вось такія шэрахаватасці пакідаць. У любым выпадку гульня прадавала сябе выключна візуальным стылем, прям, ну, гэта асноўная яе, як бы, фішка, чым яна спрабавала зачапіць зацікаўленых людзей. І я лічу, што гэта атрымалася, і яна выконвае сваю задачу. Тыпу, тое, што яны хацелі зрабіць, яны зрабілі. Вось. Баявая сістэма таксама нарм, з ёй усё ёсць, у ёй ёсць некалькі элементаў, яна не вельмі складаная, ну, у канцэпце, але прадуманая. Мне сапраўды зашло не таму, што беларусы, што не замінае мне за іх парадавацца і спадзявацца, што яна накупіцца і заробіць ім грошку. Так, яна добрая
Таму што гэта гульня добрая. Ось гэта добрая гульня, калі вам падабаюцца кіберпанк, калі вам падабаецца гэта самым баёўка смакотная, вось гэтая з камерамі, ракурсамі. Пра камеры я шмат расказваў яшчэ на стрымах, вось з арт-стылем і пастановай камеры, працай аператара. Аператар рэальна, блин, да халеры там круціў гэтыя камеры. Вось цісьці ў адным моманце, па-мойму, пры дабіванні ў мяне камера ўсё ж таки там нешта на пярэднім плане заблакавала, але я думаю, яны гэта дзяўбаліся, каб гэта зрабіць, каб добра было. Яны прям працавалі над кожным экранам. Адчуванне, што на кожным экраном рэальна шмат працы ішло. Як мінімум я скажу, першыя 60-70% гульні кожны экран быў просто прям, яны такія дзяўбаць яго, прям дзяўбаць. Вітаю, я спадзяюся, я падзялюся сваім меркаваннем па гульні. Мне па стрымах спадабаўся візуал і аўдыо, просто кайф, але ў іншым не маё, чыста суб'ектыўна. Хоць гульня аб'ектыўна добрая і нават вельмі добрая, мне падаецца, ў будучыні, калі гульня будзе мець поспех, то будуць AAA праекты, а то і нават ремейк. Я згодны, геймплейна можа не спадабацца, тыпу, гэта ок. Яна трошки шырахавата. Яна тым, каму падабаецца такія гульні, ну, то бок і платформінг плюс такія вось гэты бітэмап, скажем так, супергеройскі нават, я б сказаў. Я не ведаю, як яго па-іншаму вылучыць. Вось, калі адзін чэл раскідвае ўсіх навокал, але не адным ударам, а тыпу гэта такі павольны больш бітэмап, больш сучасны, скажем так, сучасны бітэмап, і яны больш такія... Ну, бойка Аркхема, як мы уже казалі, Бэтмен Аркхем, але яна ёсць і падобная бойка ў трэцім Ведзьмары, падобная бойка ў любых там супергероіках зараз вельмі актыўна, той же Спайдермен, пра якога гаворка ішла. Вось, там тое ж самае, там падобны падыход, і гэта ўсё мае сэнс. Не ведаю, каго якія адчуванні на тэму беларускасці гульні, але мне падалося, што толькі ў беларускім прасторы падкрэслівалася, што гульня беларуская, бо калі глядзіш іншамоўныя стрымы ці размаўляеш з людзьмі, то відавочна, што мала хто ведае пра беларускае паходжанне Replaced. Няма таго, як з кіберпанк, што гульня польская і вельмі гэта рэкламавалася. Глядзі, першыя ведьмары таксама не рэкламаваліся моцна, але Польша, ну, скажем так, у Польшчы шмат крутых праектаў робіцца, і гэта прадаецца. Глядзі, калі бы з таго, што Ведьмар гэта славянскі каларыт, там мела сэнс. Гэта было тыпу, глядзіце, людзі з усходняй Еўропы робяць штуку па кнізе з усходняй Еўропы і у сеттынгу усходняй Еўропы. Ну, тыпу, сярэднявечча ўсходняй Еўропы. Ачмурэнна. То бок, ну, разумееш, так? Гэта яно ў маркетынгу такім, таму што сеттынг і першая крыніца таксама з гэтага жа рэгіёну. Это, тыпу, табе кажуць, што, глядзіце, сапраўдная гульня пра, не ведаю, пра аўстралійцаў, ад аўстралійцаў пра Аўстралію. Разумееш? Тыпу, вось он маркетынг. Тут жа ў нас пра Амерыку. Тыпу, казаць, што гэта беларусы рабілі пра Амерыку, лепей амерыканцам пра гэта не ведаць. Няхай амерыканцы спажываюць гісторыю пра Амерыку і свой кіберпанк амерыканскі з пункта гледжання, таму што іх гэта можа трохі адштурхнуць як пакупнікоў, таму што яны будуць тыпу, а што яны там ведаюць пра нашу Амерыку. Але калі яны пагуляюць, яны могуць быць такія наадварот, тыпу, о, блін, вось рэальна сапраўдная наша Амерыка, вось якая яна была бы. Таму тут у маркетынгу няма сэнсу прасоўваць, о, глядзіце, як беларусы уяўляюць сабе Амерыку. Ну, тыпу, вось разумееш, чым як бы штука. Тут такія яшчэ ностальгічныя ноткі старой фантастыкі. Так, вось гэта ёсць. Кіберпанк складаны жанр па ўспрыманні, мне падаецца. Для мяне Blade Runner ці кіберпанк падабаюцца, але матрыца абсалютна не зайшла. Дзіўна, я бы не палічыў нават матрыцу бы кіберпанкам. Вось у чым цікавасць. Польскі геймдэв апошні час вельмі цікавая. Я нават не пра Project Red, да іх насамрэч спакойна. Скажаш, што гэта рабілі беларусы і банк ПКО заблакуе рахункі. Ну, таксама праблема гэтага ёсць, але глобальна, мне падаецца, вось гэты, ну, трэба як бы разумець, каму ты спрабуеш прадаць гэтую гульню. І я думаю, каманда хацела прадаць гэта амерыканцам у першую чаргу. Я рады, шчаслівы, што яны пра нас не забываюць і не поўнасцю такія мы там амерыканская студыя беларускага паходжання, вось, ну, тыпу такога, яны не робяць такой хрэні. Вось, але яны ведаюць, хто яны, што яны, і ў той жа момант як бы ведаюць, што, ну, амерыканскі рынок гіганцкі проста, і на яго не прадаваць гэта вельмі складана, скажем так. Асабліва, калі ты гульню пра Амерыку кажаш.
Таму што Беларусь перастала быць пазітыўным брэндам глобальным, але гэта часова. Ну я спадзяюся, так, я вельмі спадзяюся. 11 біт люблю. Ну яны крутыя, так. У мяне ёсць трошкі пытаннячкі да таго, што яны паблішаць у сябе вось час ад часу, але як бы кайфовыя. Гэта база РФ хочуць зрабіць робіш глобальны річ. Ну так. Так, згодна, але на плюс палякаў можна адзначыць, што яны любяць і галоўнае ўмеюць дадаваць адсылкі на сваю культуру і ў гульнях, калі яны нават слаба звязаныя з тэмай. Тут да халеры спасылачак. Тут ёсць спасылка, на налепачкі інтэграл на маніторах. Тут спасылачак для сваіх і спасылачак, ну, на культуру можа не, прям на культуру. Вось, але спасылачкі для сваіх іх хапае як бы нормально. Нейкі прыёты, дзякуй Богу. Ну, так. Цудоўна. Глядзіце, у нас яшчэ стрыма засталося 10 гадзінка. Можа нешта парабіць. Я не вельмі жадаю зараз збіраць гэтыя самыя там дадатковыя розныя матэрыялы, таму што гэта тыпу літаральна там 5 нататак усю гульню там калупаць. Я там тым больш, што мне трошкі пофіг на ачыўкі у Xbox Game Pass. Вось на Steam я, можа быць, і замарочыўся. Сёння у нас, дарэчы, сёння ж у нас May the Force, Be With You, карацей, Дзень зорных войн, а ў мяне для вас ні халера не падрыхтавана на гэтую тэму. Я магу зараз пампаваць для вас другую частку Jedi Survivor, і мы можам яе пачаць, просто таму што. Альбо ёсць гэтая Star Wars Outlaws, якая прайшла трошкі міма і неяк водгукаў добрых не атрымала. Гэта з апошніх. Вось. Вось такая хрень. Вітаю, Вячеславіч. Як так крам беларусаў не зробіце яе брэндам? Ну так. Я лічу, што Тэмпест малады Лявон Вольскі з кліпа «Я рок-музыкант» канца 80-х. Блін, а ў мяне самае. О, я помню, падаецца, гэты кліп не глядзеў нават. Мне здаецца, на амерыканскую культуру тыпу кіберпанк нашмат лягчэй ствараць прадукт, бо гэтыя тэмы заходзяць літаральна ўсім па ўсяму свету. Выпадак са славянскім вайбам, як у Ведзьмара, больш складана, бо трэба зрабіць гульню так, каб гэта было цікава не толькі славянам, але і іншым людзям, якія ні халеры не ведаюць пра славянскую міфалогію. Так, ёсць такая штука, гэта, ведаеце, ёсць занадта тыпу як прадукт, так, яго патрэбна рабіць трошкі адаптаваным на аўдыторыю, на якую, у прынцыпе, любы прадукт робіцца пад пэўную аўдыторыю. І калі вы разлічваеце, што гэты прадукт добра прадасца, вы акупіцеся ў гэтай аўдыторыі, то вы можете спакойна рабіць наколькі заўгодна нішавы прадукт, калі вы лічыце, што вы будете акупацца. Усё. Гэта вельмі простая логіка. Калі ты робіш гульню выключна для беларусаў, і ты ведаеш, што ты акупішся ў беларусаў просто беларусамі, ты можаш спакойна рабіць любую херню, якая табе падабаецца. Вось і ўсё. Яно так працуе. Вы можа, ну то бок глобальнае тыпу пытання акупаемасці. Японцы робяць гіганцкую колькасць праектаў, якія яны забараняюць выпускаць у іншых краінах, таму што набягуць і вестэрны, карацей, і вось тыпу у нас, і будуць карыстацца ў іх утульненькам там невялічкай гульне ў іх кам'юніці, будуць перашкаджаць іншым японскім гульцам. Яны гэтага не любяць. Вось, ёсць французы, якія робяць гульні звычайна для свайго асяроддзя, я не кажу пра Ubisoft альбо Экспедыцыя 33, яны робяць для сваіх, і часта гэтыя гульні застаюцца літаральна на гэтым жа рынку, там жа акупаюцца і жывуць сабе цудоўна, ніхто ў сусвеце пра іх не ведае. І гэта працуе. Пытанне толькі акупаемасці. Шмат хто спрабуе тыпу дагадзіць адразу усім, але калі ты спрабуеш дагадзіць адразу усім, часта атрымліваецца так, што ты не дагадзіш нікому абсалютна. Насамрэч там сапраўды адсылка да рэальнага рокера. Перакладчык казаў, што хто арыентуецца, пэўна счытае спасылку. Ну можа быць і Лявон Вольскі. Я не ведаю. Я не ўпэўнены. Вось згодзін, амерыканская культура, будзем шчырымі, папулярна па ўсяму свету. Што кіно, што гульні, вось мясцовыя, больш традыцыйныя мелкія прадукты могуць вельмі праваліцца ў іншых краінах. Так, ну, пытанне акупаемасці. Зноў жа, ўсё апіраецца ў пытанне акупаемасці, ці акупіцца. Вось такое пытанне. Калі акупіцца, добра. Я нават у кальянцы на столку пра Экспедыцыю 33 бачыў.
Медиапродукты, а не мелкие продукты. Так, больше традыцыйныя медыяпрадукты могуць вельмі лёгка праваліцца ў іншых краінах. Так. Самае важнае ведаць свайго кліента, тыпу, хто гэта будзе набываць і зрабіць для іх, каб і разлічыць, што вы можете акупіцца. Канешне, калі вы робіце больш агульна, так, ёсць яшчэ ёсць нямецкі рынок, якія некаторыя гульні, якія робяцца выключна ў першую чаргу пад нямецкі рынок, а потым як пашчасціць тыпу на ўсіх астатніх. Прыклад Анно. Серыя Анна гэта нямецкая серыя гулень. І яны робяць для тыпу 95% іх пакупнікоў у Германіі. Яны акупаюцца спакойна з Германію, яны трошкі могуць забіваць абсалютна на іншыя краіны, але таксама адтуль неблагі такі прыбытак атрымліваюць. Просто ўсё роўна што яны не робяць, яны арыентуюцца на сваіх кліентаў у Германіі. Скажем так, тыя, хто гуляюць за межамі Германіі, іх гэта пабочныя, скажем так, штукі. Вось, по-мойму, Анно, я можа схлусіў. Падобная на альбо Анно, альбо нешта падобная такая ж серія на яе. Вось. Рольф Магнус Йокім Ларсон. Джой Темпест. Шведскі музыкант. Добра, окей. Анно і Ганза. Ну вось яны. Я трошки не пагажуся з тым, што лягчэй ствараць пад амерыканскую культуру, бо тут ствараецца вельмі шмат, і мы просто не заўважаем, што не залятае. Але паглядзіце, калі людзі рабілі штосьці па сваёй культуры, нейкай тэме і мелі круты поспех. Палякі CD Projekt, Чэхія з Kingdom Come Deliverance, пра карейцаў ці кітайцаў просто маўчу. Нават на Netflix серыялы эксперыментальныя па нацыянальнай спецыфікі заляталі вельмі, людзям цікава, незнаёмыя. Я згодны, я просто кажу, што калі ты робіш выключна пад аўдыторыю, прям зусім вузкую, са спасылкамі, якія зразумеюць выключна свае, і абсалютна ніхто звонку не зразумее, то такі праект застанецца ўнутры ў гэтай суполцы, так? Калі мы робім праект, які будзе зразумелы звонку, то ён можа разысціся, а можа не разысціся. Вось прыкладна такое. Філаменію Канг ніхто не пераможа. Ну вось, яна, дарэчы, ідзе як такая, тыпу штука, якая хоць і лакальная, але тая, што можа разысціся. Давайте я Jedi Survivor реально запампую. У меня месца скончылось на диске C. Трэба нешта выдаліць. Давайте-ка повыдаляю. Мне там шмат месца займае. Мне нормально так месца трэба вызваліць яшчэ. Можа, у мяне што тут усталяванага ёсць. Вось усталявана, даволі шмат. Экспедыцыя 33, калі што яшчэ ўсё яшчэ усталявана. Так. Дыскерізм я выдаляць не збіраюся. Экспедыцыя, дарэчы, павінна была важыць да халеры. Падаецца, она там вялікая. Так, нормально, так, 250-60 гигабайт только што вызваліў. Па-па-па-пам. Ёсць дворфы усталяваныя. Вось іх я падвыдалю. Вось ён таксама шмат важыць. 20 гигов. Яшчэ чагосьці мелкага патрэбна. Зараз я паспрабую вызваліць сабе месца, мы усталюем гэты Jedi Survivor, May the Force, ўсё гэта трэба ж неяк падтрымаць, а то я упэўнены, што вы гэтага чакалі. Так, ёсць? Сколькі у меня зараз вольнага месца? 125 недастаткова, яшчэ патрэбна вызваліць. Так. Ці сяджу я ў тиктоке? Можна сказаць, што не.
У мяне ёсць канал, туды раней штосьці закідывалася, але не шмат. Так. Так, я что-то повыдаляю. Так, я думаю, гэтага павінна хапіць. Гэтага павінна хапіць, але трэба будзе вызваліць потым яшчэ. Пам-пам-пам, Game Pass, Star Wars. Дзе ён там? Просто яшчэ яно запампуецца. Блін, яно да халеры, можа быць, яно доўга пампавацца будзе чат. 129 гігоў, нешта, я думаю, я пераацэньваю сябе. Ну-ка, давайте-ка яшчэ, што у нас Star Wars-овская Outlaws гэты, ён колькі у нас важыць? Ён просто ўзяў ды і усталяваўся. Так? Ён, карацей, будзе Outlaws, таму што ён важыць у 2 разы менш. Мне сэрца баліць, калі трэба нешта выдаляць. Так. Ну, у мяне просто дастаткова вялікі дыск, каб заўсёды ёсць што выдаліць. Тыпу, ён дастаткова здаравенны, каб нават, блін... Ой, Ubisoft. Ой, блін, там лаунчер Ubisoft патрабуецца, які... Зайдзі ў мяне, калі ласка, я не памятаю, як увогуле усталёўвацца. Ранейка. Так, зараз я... Яшчэ раз... Download. Ладно, карацей, паспрабую ўсё ж такі Jedi Survivor. Я не рыхтаваўся, я толькі сёння зразумеў, што сёння May the Force. Ён-то усталюецца дастаткова хутка, але пачакаем крыху. Это літаральна, я спадзяюся, там проста месца яшчэ застанецца потым. Ён спампуецца 10 за, можа, хвілінак 10-15. Так, давайте-ка што-небудзь яшчэ дадаткова проста выдалю, каб месца захаваць. Вось гэта выдалю. Варавый геймінг, так, я ўжо папярэджваў цябе, абірай словы зараз, прям вельмі асцярожна. Ты яшчэ і наехаў на людзей, якія абсалютна, нічым не вінныя. Ты абразіў шмат людзей сёння. Ты вельмі шмат людзей абразіў. Ты будь вельмі нахрен асцярожны. Это другое папярэджванне ўжо. На трэцяе просто бан. Таму што цярплівасці ў мяне, конечно, да халеры, але ты, блин, просто выкарыстаешься і просто охренеть як. Гэта калі ты будзеш ныць яшчэ, што тыпу, ой, мяне там несправядліва нешта, я даў табе другое папярэджванне, 2 папярэджвання зараз. У цябе забанены твінк, у цябе 2 папярэджвання, ты охренеть, наколькі па тонкаму лезу ходзіш. Так што, калі ласка, паважай людзей у чаце. Я вельмі табе вялікі крэдыт даў даверу. Можа, таго не варта. Так, усюды адаптуюць. Нават усё азіяцкае, на наш погляд, вельмі адаптаванае для захаду, ад аніме да кей-попу. Это правда, так. Чыста за ссылкамі на нашу спецыфіку не заляціць, але калі нашыпаць баланс, то будзе поспех. Гэта яно і ёсць. Тыпу, усе так робяць. Усе шукаюць кампрамісы. Ну, тыпу, зрабіць так, каб было цікава кор аўдыторыі, але быць магчымасці выйсці на большую аўдыторыю. Я ўжо і не памятаю, калі мне гульня па Зорных войнах апошні раз падабалася. Сурвайвалы таксама, на жаль, дзіўнаватыя механікі, не вельмі аўтэнтычная бойка, не цікавы для мяне сюжэты, ніякія для мяне персанажы. Шчыра кажучы, я паставіў яго значна ніжэй нават за Yoda Stories. Мне спадабаўся Fallen Order, прям спадабаўся кайфовая гульня. Вось, і, ну, яшчэ шмат у чым, таму што там адзін раз, там 2-3 разы граюць трекі з The Who, чмурэнная мангольская, карацей, бэнд, метал-бэнд, мангольскі, фолк-бэнд, я не ведаю, як іх патлумачыць, фолк-метал-бэнд мангольскі, з гартаннымі спевамі вось гэтымі. Вельмі падабаецца, яны вельмі падабаюцца, яны вось якраз такі ёсць у The Fallen Order, я не ведаю, ёсць яны ў Survivor ці не,
Вось першы спадабаўся, другі я не гуляў, просто не ведаю. Вось я ўчора дамоў збегла, ноут взяла, так хуценька закидывала штосьці ў бібліятэку, а раней там Baldur's Gate 3 стаяла. Ну як бы я кажу, мяне ратуе толькі тое, што мяне здаравенныя гэтыя самыя жорсткія дискі гэтыя, яны HD-шкі гэты, ну не HD-шкі, SSD-шкі, яны гіганцкія па памерах, і мне хапае не клапаціцца наконт вольнага месца. Типа у мяне заўсёды ёсць што выдаліць, няблага было б пасядзець і павыдаляць, насамрэч, у мяне гіганцкая колькасць усяго усталявана. Штосьці простенькае, рыцары Старой Рэспублікі, напрыклад. Дарэчы, маглі бы і рыцараў. Блин, я нешта не падумаў. Давайте пачатак, типу Jedi Survivor, і, можа быць, пераключымся на гэтых самых, на рыцарай Старой Рэспублікі. Я бы іх патрыкаў. Старавайс Jedi Fallen Order. Ну, вось Fallen Order мне спадабалася. Я зараз пампую другую частку, типу Survivor. Паглядзім. Ці ёсць гульня па Стартрэку? Так, ёсць. Просто мне падаецца, ніводная з іх не з'яўляецца плюс-мінус папулярнай. Але цяпер я ўсё яшчэ хачу Steam Deck. Не ведаю, ці трэба, але хочацца. Я думаю, што гэта такая, на мой погляд, у маім геймінгу, так? Вось гэтая типу handheld кансолі ручныя, мне не падабаецца гуляць на тэлефоне, потому што, ну, мне незручна, ён маленькі, нейкае адчуванне геймінгу няма, але мелкія штукі у транспарце тыркаць хочацца. Але бывае такі момант, што ты прям доўга знаходзішся далёка ад кампа дзе-небудзь, і хацелася што-небудзь патыркаць. Не хочацца сядзець перад кампом, не хочацца сядзець нават перад тэлевізарам, нават у ложку проста, вось, типу, паваляцца і пагуляць што-небудзь. І у гэтай моманты вось гэтай handheld кансолі ратуюць, але зноў жа гэта вялікая трата, якая можа быць таго не вартая. Гэта кожны для сябе павінен вырашыць, таму што я лічу, што я проста з жыру збесіўся і купіў сабе Switch, але я Switch сабе хацеў яшчэ першы, калі ён толькі выходзіў, і я хацеў сабе на працягу тыпу 10 год Switch, і я ў выніку такі, я проста, калі я 10 год чагосьці жадаю, нават калі гэта дарагавата, то можа быць варта ўсё ж такі набыць. Я зачайна мабільны шахматы спампавала. Рашэнне. Колькі каштуе той Steam Deck? Ён там 200-300 $. Нешта такое. Я магу памыляцца. Steam Deck. Гэта 1900 злотых. Ну, зноў жа, гэта ад рэгіёна можа залежаць. Блин, трэба, можа, ў інтэрнэце проста глядзець. Карцей 410 $. Я памыліўся. Steam Deck. Цана. Ось 300 ад 400 до 650, гэта, я так разумею, залежыць ад зборкі яго. Здаецца, неўзабаве павінна анансаваць Steam Deck 2. Слухай, у мяне такая падманка была са свічамі. Я, калі Switch хацеў сабе, я такі, блин, ну я ўжо занадта доўга жадаю першы Switch. Я дачакаюся Switch Pro, типу такога. Калі Switch Pro абвясцілі, ён літаральна амаль нічым не адрозніваўся ад Switcha арыгінальнага. Я такі, ну ладно, я магу яшчэ 5 гадоў пачакаць да Switcha другога, і дачакаўся ў выніку. У Беларусі OLED 2500 белак. Ну, вось яно якраз гэта 610 атрымліваецца. $600 там плюс. А мне штосьці захацелася, здаецца, неўзабаве павінна анансаваць Steam кантролер. Дык яго ж анансавалі. І нават кошты выставілі, яго можна нават пры прадзаказ ёсць нават, можа быць. Зараз Steam кантролер. 400 злотых, то бок $100 прыкладна. І даступна для пакупкі з сённяшняга дня. Типу, літаральна сёння будзе праз некалькі там гадзіны яшчэ 5 і будзе даступна для набыцця. Вось такая штука. Я не вельмі бачу ім сэнсу для сябе. Вось, ён мне не прям неабходны. Таму што у мяне ёсць DualSense, і мне як бы DualSense гэта просто магічная штука. Але трэба чакаць, калі нашы кантрабандысты прыцягнуць. Ну і вядома, яны падвысяць кошт на яго.
Ну, за лагістычныя свае траты. У мяне ёсць прасценькі геймпад, але хочацца чагосьці больш сучаснага і якаснага. Тады я думаю, бяры. Ну, тыпу, калі ў цябе ты гуляеш на кампе ў асноўным і хочацца кантролер для кампа, гэта ідэальны кампраміс паміж Xbox-аўскім. Мне падабаюцца Xbox-аўскія геймпады, я доўга імі карыстаўся, але мяне вельмі раздражняе, што вельмі складана знайсці Xbox-аўскі геймпад без батареек. Тыпу, без пальчыкавых батареек. Іх рэальна табе альбо про-версію трэба набываць, якая каштуе конь, альбо тыпу, ну, хрен ты знойдзеш. І ў той жа момант усе PS-аўскія кантролеры з акумулятарамі, ну, тыпу, не батарей, ну, убудаванымі батарэйкамі. І яны значна менш важаць і не такія грамосткія атрымліваюцца. Вось, хаця Xbox-аўскі геймпад, мне падключэнне да кампа больш падабаецца, як оно да кампа падключаецца, таму што ёсць нюансы. DualSense не заўсёды там са старымі гульнямі, напрыклад, працуе. 600 за дек, можна нармалёвы планшет набыць. Усё роўна гэта геймплейна розныя, як бы, штукі па адчуваннях. Вітаю, дзед Максим, вітаю рэйдераў, вітаю вас усіх. Мы прайшлі сёння Replaced. Вось, сёння вас віншую яшчэ з Днём Зорных войн. Я зараз пампую якраз Star Wars Jedi Survivor. Вось, уже палова яго спампавана, і мы сёння яшчэ, можа, гадзінку, там, хвілін 40-50 пагуляем яго. Нарэшце прайшлі. Ну... Ну, вось я гуляю на ПК, і часам у некаторых гульні гуляю на геймпадзе. Вось Replace на геймпадзе праходзіў, таму думаю простым кантролер. Я думаю, ідэальнае набыццё. Гэта ідэальны кампраміс для чалавека, які гуляе на ПК. Прям ідэальны, табе не патрэбна больш нічога. Калі, канешне, у цябе не з'яўляецца ў планах бліжэйшых набыць PlayStation 5, то, ну, разам з DualSense-амі, то гэта ідэальны, ну, Steam кантролер будзе ідэальнай прям камбінацыяй. Ты прям лепшае з двух сусветаў атрымаеш, на мой погляд. Вельмі добра падвысіць, мне падаецца. Былі рэчы, якія б з задавальненнем набыў па іх коштах там, але тут гэта ні халеры не бюджэтна. Яно бывае, ведаеце яшчэ, я неяк... Просто ёсць яшчэ штукі такія, тыпу, залежыць ад таго, як яны возяць. Некаторыя штукі танней, некаторыя даражэй, таму што дзесьці там тарыфы прымяняюцца, дзесьці не прымяняюцца. Ну, карцей складаныя рэчы бываюць. У нас, на жаль, Xbox-аўскі каштаваў не танна. Я памятаю, я амаль мяне раскруціў прадавец у краме на гэты самы на Xbox-аўскі кантролер. Я вельмі ждаў сабе круты нейкія кантролеры і, ну, тыпу, прям якасныя. Вось, таму што мне тады было набор Xbox-аўскіх, але яны, ну, тыпу, родных. Але я, реально, асноўная моя праблема, я не разумею, ну, для мяне гэта просто лютая хрень, што Xbox-аўскі кантролер у большасці сваёй, а месцамі прям увогуле толькі такія версіі існуюць, гэта геймпады бездротавыя, то бок ты іх нават не можаш з дротам набыць, і якія патрабуюць акумулятарныя батарэйкі. Ну, ты просто батарэйкі, тыпу, замяняць пальчыкавыя. Гэта хрень нейкая для мяне абсалютна, я ніколі не разумеў, тыпу, навошта вы так робіце, але для 360 Xbox заўсёды там была такая версія, якраз таки дротавая версія, без акумулятараў, ачмурэнны, мой любимый геймпадам, ён нават сюды, по-моему, са мной прыехаў, але ён у такім ужо стане задзяўбаным, што шэра ім карыстацца нават. Там, ведаеце, карацей, вы, не ведаю, ёсць у вас, ці было такое ці не, але у мяне ёсць там гума, якая пакрывае сцікі, і вось гэтая гума я настолькі закарыстаў, што яна злезла, там пластык. Типу, там пад гумай знаходзіцца пластык. Я настолькі заюзаў гэты Xbox-аўскі кантролер, што я да пластыку яго працёр. Не адарваў нічога, працёр. Для чалавека, які спадніўся, вырак па гульні які. Ачмурэнная гульня, калі незручна і не складана, абавязкова зніжае складанасць, і яно таго не варта. Ну, тыпу, падвышаць складанасць можна, ну, тыпу, няма, там ёсць трошкі візуальныя праблемы падчас бойкі, у некаторых бойках, у пэўных бойках, я нават скажу. Але просто абірай складанасць пад сябе і, можа быць, змяняй складанасці пад бойкі. То бок, ну, не падабаецца бойка, змяняй складанасць, зніжай альбо падвышай, тыпу, вось такое. У астатнім усё чмурэнна. Візуал, музыка, сюжэт, усё файна, цудоўная гульня, раю пагуляць. Вось мой вынік. Кароткі такі.
Так, я таки набыла, а потім особливо акумулятори і дрот придбала. Ось у мене був там 360 Xbox 360 контролери, там були такі, що їх навіть дрот не уставить. І мені так це варіювало, капець. Типу, ти не можеш утиркнути його просто. І там знизу, видите, така хрень ще, яка займає до холери місце, а у мене здоровенні руки, ну, типу, я високий хлопчик, і у мене руки трошки більше за стандартні. Ось. І у виніку мені пальцем просто не було куди подеться. У мене пальці би ось за того, що там є така підвіска для акумуляторних батарейок у Xbox-овських геймпадах, мені просто нема куди пальці подеться. Я не розумію, це літерально просто типу відчування, що тобі просто уставили незручну штуку у зручну штуку, тобто зручний геймпаду, який приплели штуку, яка йому не потрібна. Чомусь ця компанія горш підлучається по Bluetooth, до ноутбука цудовно ляпився. Цікаво. Ну, короче, я позбігаю Xbox-овських геймпадів, які не дротові. Ну, типу, тому що мені не подобається. Це моє міркування, звісно. Ось, у гэтым сенсі DualShock і DualSense завсёды былі просто, ну, прямо одразу зроблені добре. Адзінае, што я скажу, DualShock мне пасля Xbox-овскага геймпада 360-га DualShock, я не памятаю, які ён па 4-й атрымліваецца, рукам незручна было яго спачатку, пакуль не адаптаваўся. Але геймпад, ён і легкавесны, і неяк, калі прызвычаецца, ён прямо ў руку кладзецца добра, таму я быў вялікім фанатам Xbox-овскіх геймпадаў, і потым перайшоў, мне вельмі падабаецца. DualSense просто божанька сярод геймпадаў, можа быць, з тым кантролера яго пацісніць. Ось. Я, конечно, не мацаў Xbox-овскі Pro, ну, як я ў руках яго трымаў, і для мяне ён падаўся грузнаватым і трошкі неэрганамічным. Але, зноў жа, мне занадта лёгкім і неэрганамічным падаліся DualShock, калі я пераходзіў з Xbox-овскіх геймпадаў. Ось, так што, можа быць, гэта проста пытанне звычкі. З тым кантролер. Ну, можа быць, гэта будзе рэальны кантролер, каб панаваць над усімі кантролерамі. Калі ён яшчэ да PlayStation будзе падключацца, то, канешне, гэта прям нехреновая такая канкурэнцыя. Я, дарэчы, не ведаю, зараз да PlayStation можна падключаць тыпу іншых геймпады, акрамя родных. Я просто ніколі не спрабаваў, у мяне не было альтэрнатывы. Так, у нас амаль спампавалася чат. Я зараз можна. Ага, добра. Цудоўна. І калі з тым кантролер туды жа пойдзе, я думаю, што вельмі круто. Мне цікава, ці ў стрым кантролер запіхнуць такую ж сістэму, як і у DualSense. Таму што калі там ёсць такая штука, як з 3D вібрацыяй, як у DualSense, так, і вось гэтай вельмі чуллівай сістэмы вібрацыі, то божах на карацей, бяжыце і купляйце сабе з тым кантролеры. Как вы казалі, што падлучаецца туды, дзе з тым. Ага, окей. У кальянцаў усіх каляроў вырабнікова стаяць, там павінна стакацца. Угу. Не, калі такое, то норм. Ось, просто зноў жа, зараз, мне падаецца, PlayStation трошкі, ну і Sony агулам, трошки пойдзе назад у эксклюзівы, таму што па сутнасці яны пятую кансоль як бы зрабілі, а з эксклюзівамі, ну і тым, што яны прадаюць эксклюзівы, яны, падаецца, не настолькі добра, ну, яны невыгадна ім атрымліваюцца, настолькі выгадна, як яны разлічвалі. Можа быць, яны зараз зменяць палітыку і вярнуцца назад да эксклюзіваў, а значыць, што яны могуць гэта запакавацца таксама і з кантролерамі, гэтым усім. Яшчэ пытанне, канешне, ці атрымаецца ў іх. З рыкам, што я з іншых бібліятэк не гуляю, для мяне гэта не мінус. Не, ну тыпу, калі гэта кантролер, ён усё роўна кантролер, заўсёды будзе нейкае там, ну, хапаеш прылады, якія проста ремапяць поўнасцю кантролеры на што-небудзь іншае, на любыя кнопкі. Неважна, от калі гульня не падтрымлівае кантролеры, яны ўсё роўна можа ўспрымаць кантролеры. Вось, так што гэта, я не думаю, тым больш, як палітыка стыма працуе, мне падаецца, яна будзе зроблена такім чынам, што яна будзе літаральна далучацца да чаго заўгодна, да ўсяго адразу. Дарэчы, пра эксклюзівы, ты ўсё ж падумаў пра Сорас? Я зацікаўлены ў Сорасе, але я не прайшоў Returnal.
Я не ведаю сюжэта до конца Returnal, я бы хацеў дабачыць, ну, можа дапрайсці Returnal, але глядзіце, да жніўня, да сярэдзіны, по-моему, жніўня у мяне згасае подпіска PlayStation Plus, і я не збіраюся яе прадліваць пасля гэтага. Пакуль там ёсць другі Spider-Man, я усяго-то 4 гады, там колькі ён выйшаў ужо, 3 можа гады, не магу да яго дабрацца, і я не думаю, што я знайду момант, калі я дабяруся да яго, акрамя як на стрымах. Таму я думаю, што наступная гульня насамрэч такая тыпу на праходжанне, можа быць, будзе якраз такі другі Spider-Man. Вось, я яго прайду і буду спакойна ж ведаць, што я магу закрываць падпіску і не клапаціцца наконт гэтага. Returnal у мяне набыты на PlayStation, таму за яго можна не перажываць, калі што, Source таксама можна як бы набыць, ён, по-моему, падпісцы ўсё роўна адсутнічае. Таму якая мне розніца, правильно? Вось, гэта PlayStation у мяне не закрываецца за гэтага, у мяне просто прападае, тыпу, як яно, сетевая частка і доступ да бібліятэкі. Ось, на крайняк можна заўсёды базовую падпіску сабе набыць, і яна, значыць, танней абыдзецца мне. Вось, палітыка interoperability, я не ўпэўнены, што гэта такое, што гэта значыць. Так, бо яны маглі больш гулень мець, але яны карыстаюцца абмежаваннямі для незалежных распрацоўшчыкаў. Не ўпэўнены зараз пра што ты. Яны маглі больш гулень мець, але яны карыстаюцца абмежаваннямі для незалежных распрацоўшчыкаў. Пра які канкрэтна абмежаванні? Раней просто былі, зараз-то паспакойней з гэтым. Ну, можа, потым пакажаш на неплоечнікам. Ну, і там абмежаванне тыпу прадайце дупу і нічога нікому не рабіце. І ў сэнсе таго, што калі яны... Просто у іх ёсць... У Sony вельмі вялікая колькасць кантрактаў. У іх розныя тыпы кантрактаў на розныя выпадкі і на розныя гульні. З мелкімі яны працуюць у адным стылі, з больш сярэднімі там іншым стылі, а з крупнымі яны працуюць увогуле індывідуальна з кожным асобна. Вось, і тут складана сказаць, для мелкіх распрацоўшчыкаў, калі яны укладываліся хоць трохі ў гульню, то Sony скажа, гэта наша гульня, яна нікуды не ідзе з нашай платформы. Вось так яны робяць. Але раней я ведаю, што дзесьці ў 14-15 годзе я ведаю, што гэта супер не актуальна зараз, таму што я проста цікаюся гэтай тэмай, думаў распрацоўваць гульню пад PlayStation. Вось, былі такія думкі, і я цікаюся гэтай тэмай. Можна атрымаць сабе неблагую падтрымку, калі ты атрымаеш сабе падтрымку ад PlayStation, літаральна рэальна дапамогуць табе дарабіць твою індзі-гульню. Таму там былі умовы. Але умовы, тады было пытанне, тыпу, я не памятаю, паміж чым я глядзеў, але там як бы умовы такія, што ты потым не выйдзеш з гэтага. То бок ты, па сутнасці, зрабіў гульню, яна застаецца, па сутнасці, у валоданні PlayStation. Плюс табе патрэбна ўкласціся ў пачатку і мець там, ну, нармальна такой падмурак для таго, каб ты не можаш у адзін лыч выпусціцца там, калі ты ўжо не папулярная гульня, то бок ты не можаш так распрацоўваць. Вось. Тады з тым Greenlight быў значна лепей варыянтам і прасцей. Так. А ё Кадзіма? Не, ну, тыпу, увогуле, Кадзіма свая асобная гісторыя, і у яго, увогуле, мне падаецца, у яго дакладна на ўсё свае ўмовы. Тыпу, абсалютна асобныя. Ён існуе трошкі ў іншым сусвеце геймдэва, чым астатнія распрацоўшчыкі. Так, абнавілася, у сэнсе спампавалася. Star Wars Survivor. Так. Interoperability, магчымасць выпускаць гульні не толькі для сваіх платформ, і вось мелкімі яны проста ставяць палкі ў кола. Ну, просто калі ты мелкі, ты прям спачатку ты укладваешься ў іх, а потом яны укладваюцца ў цябе. Там, на мой погляд, справядліва. Тыпу, як для гульца не вельмі крута то, што ты не можаш пагуляць у гульню, якая цябе цікавіць дзе заўгодна, але там такая падтрымка шырокая даецца, што ты можаш, конечно, без падтрымкі гэтай зрабіць, але калі ты можаш ёй скарыстацца, ты не ўпэўнены ў сваёй гульні, людзі карыстаюцца. Вось. Гэта цікава. Гэта прям цікава. High Definition Rumble з тым кантролер мае. Хутчэй за ўсё, вельмі сказано, што вельмі падаецца нешта падобнае на DualSense яны у Steam кантролеру піхнулі. Мне падаецца, прям круты геймпад будзе Steam кантролеру.
Ти правильно зрозумів, успішний момент. Ну, я кажу, типу, калі ти просто, типу, пачынаючы распрацоўшчык, ты спачатку павінен там і дамовіцца на ліцэнзію, даказаць, што ты не фронт ніякі, але калі ты ў адзін лыч распрацоўваеш, то табе гэта не цікавіць. Типу, ты ідзеш адразу на платформу типу стыма. Ось. Дарэчы, пасмяялася сёння з паста, што ціўтарка Дзіма і рэпосты фан-арту гэта як халадзільнік, на які бацька вешае малюнкі дзяцей на магніце. Миленько. Так. Што, дзе яно? Куды я спампавалася оно? Запускайся, гульня, давай. Зараз. Там нешта ўжо запусцілася, а я нават не бачу. Survivor. Вось. Мне падаецца, ну там зараз уже... Вы там што, кат-сцену ўжо круціце? Я просто яшчэ толькі наладжваю захоп. Пайшло. Нешта там паказваюць. Вось. Трошки там нейкія, типу, гукі нейкія былі, типу, зорнавойныя, і я панікаваць пачаў адразу. Так, это я згодны. Так, прачытаць абавязкова перад тым, як гуляць. Ага. Рэкамендуецца кантролер. Маем такое. Я ў навушніках. Цікаво. Так, перанесці, калі вы ледзь бачыце сімбаль злева. Вось так я ледзь яго бачу. Хаця вам можа быць зусім па-іншаму. Давайте я трошки падвышу. Рейтрейсинг. Подчакайце-ка. Давайте рейтрейсинг. Блин, давай переключайся. Ну. Няхай будзе рейтрейсинг, калі пацягне, то нормально. Дистанція, не телевизор, а десктоп. Что? Ага, окей. Эмитная камера, ладно. Профили, бла-бла-бла. Добро. Скіп діалогу і інше. The next generation of Jedi. We seek a dangerous fugitive. This is no common anarchist, but a devotee of the treasonous Jedi Order. Для тих, хто не ведае падзеі, падзеі адбываюцца пасля таго, як Ордэн Джедаяў быў знішчаны, то бок пасля трэцяй часткі і да пачатка чацвёртай. І адзін з выжылых джедаяў, вучань, можна сказаць, якраз такі наш, як ён? Кел. I guess it's about time I find out who I am. Couple bumps ain't gonna kill you, kid. Baron, right? I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters. I know what it's like to lose everything. Night Sisters and Jedi do not travel together, but survival. Он яшчэ не праходзіў, таму каб не зловіць спойлеры, пайду. Дзякуй за стрим. Добрага табе дня. Бывай. Life has this funny way of forcing you on the path forward. Execute Order 66. Every Jedi faces the dark side. We could build something different. Something better. She'll sell you out too. You can't stop the Empire! I'm stronger now because of the pain. Such hatred. Failure is not the end. It is a necessary part of the path. Hope will always survive in those who continue to fight. I will never forget. We will honor your teaching and your sacrifice. By the right of the Council, Cal Kestis. Rise, Jedi Knight. Remember, trust only in the Force.
So where to now? Па сутнасці нам флешбэкамі хуценька накідалі лору з першай часткі, але для тых, хто не гуляў, абсалютна не мае ніякага сэнсу. Так, гісторыя а гэта яно і будзе тыпу напамін, тыпу што адбывалася, так? Давайте невяліченькі перапынак, літаральна пару хвілінак, я зараз вярнуся. Question mark.
Так. Па-па-па-па-пам. Що я пропустив? Вітаю, містер Сінкер. Вітаю. Не Татуїн, а Бабуїн. Добре. Домовилися. Круасант. Добре. Планета Круасант. Летим на Бабуїн. Так. Мормони. Так, вітаю. Усё, я тут. Добра, ну што, запускаемся. Па сутнасці, мы шмат не нагуляем. Блін, я ўжо гляджу, мы пакуль спампавалі, я нешта спадзяўбаўся па часе. Мы рэальна толькі гэтую гульню патыркаем. Мы трэба было ўсё ж такі, можа, рыцарай старай рэпублікі гуляць. Вось, але давайте паглядзім. Гэта кінчык, па сутнасці, са сваімі прыкалдэсамі на Age of Mythology 2 Retold 100 правяць. Age of Mythology 2 Retold. Retold. Добра, давайте пачынаем. Будзем... Складанасць максімальная. Jedi Grandmaster. Падказкі не трэба скіпаць. Падказкі на выкарыстанне сілы, няхай будуць. Здой патрындзелі. Не, ну нормально, тыпу, я просто не ведаў, мы занадта рано скончылі, я баяўся, што, тыпу, яшчэ, тыпу, цэлая гадзіна, няма чаго рабіць. Ну, гадзіну спампоў... Ну, там, это, 20-30 хвілін спампоў. Так, пачакайце-ка, яго ж не злавілі ў канцы. Што тут робіць? Круасант просто гэта месца кантроля імперыі зараз. І імперыя зараз якраз таки ў самай сваёй сіле. Это яшчэ задоўга да гэтага Скайуокера, як он. Забыўся, блін, як клічуць. Не Анакіна, як он. Карацей, сына Дарта Вейдера. Люк. Вось люк. Чаму вылетела? Падзеі адбываюцца паміж 3-й і 4-й часткай. Ордэн джедаяў знішчаны, мы адзін з рэдкіх ацалелых. Вось, і... Ну, у нас было паляванне ў першай частцы, але мы нават не паўнавартасны джедай былі. Мы толькі пад канец першай часткі сталі паўнавартасным плюс-мінус джедаем. Маглі б таксама караблікі парэзаць. Вітаю, Шэлінг. Так, маглі б у космосе пабыць. Але сёння зорныя войны, таму нічога не ведаю. Наш персонаж Кэл Кэссіді, наколькі памятаю, ён трэніраваўся быць джедаем, але яшчэ дзіцём ён, па сутнасці, пакуль трэніроўка была, і яго майстра забілі пры ім, калі загад... Як ён там, ну, нумар загада, хто памятае, калі забівалі ўсіх джедаяў, ось, калі ён выконваўся, якраз такі ён пабачыў, як яго майстра забілі. І зараз ён вярнуўся на Круасант, не ведаю чаму. Паўнавартасна можна толькі пасля навучання стаць. Нехта абучаў, сам навучаўся. Ён літаральна па старых скрыжалях, і яго майстар джедай таксама навучала, але яна згубіла сувязь з сілай. Так яна яго вучыла, наколькі магла. Вось. Ён літаральна вельмі старажытнымі спосабамі вучыўся, можна сказаць. Мы так, маленькая булочка, блядь, теперь круассан. Ну... Люк, сын Дарта Вейдера. Ой, выбач, что за спойлеры, не хотел тебе проспойлерить. Так человеку сапсаваў серию. Не выпадково выбач, конечно. Блин, 100% мы з камандай нешта корабля нашага спрабуем нейкую аперацыю прагрануць тут на Круасанце. Эта территория закрытая. Скажите, навошта вы тут? Ой, чуткам не могу поверить. Джедай. Ён яшчэ жывы. Сенатор нас чакае. 100% наша команда. Ау. Лепш ты помер, як і рэшта вас драднікаў. Перадаем у доках.
А что спинить их, просто забрать нашего, як оно, призонера, пожухна, в'язня і просто свести. Вітаю, Борис Геннадійович. That's right. Sidestepping Inquisitors, one-upping Vader. The guy's playing a dangerous game. So are we. Ну, вони кажуть... Так, это закрытая территория, загад сенатора. Нам придется обойти. Цікаво. У Люка же щось накльовується, я просто тільки нову надію глядів. Ну так, накльовується. I don't like it. Stick with the plan. We'll be fine. As long as I get paid. Блін, вони або добре прикидаються, або ми реально в'язень. Нічого не робив, гэта крама зачинена, проходьте. О, а мне ж правы есть. Альбо ты самостойно сидишь, альбо мы тебе заберем. Мы же громадяне, вы не можете себя так поводить. И кто так каже? Level 2046 has seen better days. Уровень 2046 не поспел. Война, яны... Not according to the propaganda. Pipe down, prisoner. Ну, короче, всі терористи навокал уїхали з этого, все як звичайно. І він рідко з'являється на публіці опошнім часом. Але ми зараз принесемо йому щось, що йому допоможе, каб імператор йому, блін, я слово вилітають абсолютно. Я не доволі хутко кажуть, я не поспіваю. Полобузаються разок. Ну, тишей, Фей, не спойлери. Альбо гэта ў новай надзеі было. Я могу не идти и назад пойти? Не могу. Ладно, питання нема. Не, нормально пильнують, за нами ось ідуть. Двоє. Зараз нас на гэтым ліфце наверх падымуць у докі. Get over here, Jedi. The rest of you will stay here. Решта з вас застанецца тут. Это не было дамовай. Дамова змянілася. Не гэтая. Only Альбо я пайду, альбо мы сыходзім. Ты ідзеш, астатнія павінны застацца. Тэрарыст. Я не дазволю табе так называць? Хопіць. Дзе вы его знайшлі? На начным рынку. Ён спрабаваў набыць электрапататомныя бомбы ад збройніка. Як вы затрымалі яго? Яму патрэбна было спаць. Nice to meet a fan. Цудоўна сустрэць фанатам. Псіхічны, ну. Дарэчы, зараз я ўжо не кантралюю, мяне проста трымаюць і вядуць. this way, Jedi. Сюды, джедай. Эй, тишей. The senator requested I bring the prisoner to him alive. Сенатор сказал привезти вязня живым. И он же дыхает, правильно? Дроиды. А ось сенатор. Is the district secure? Yes, sir. Дистрикт у безпеці? Так, сенатор. Лепей би так. Dogs are always sniffing about. Собаки Вейдера заўсёды навокал. Jedi is a rare quarry these Джедай — гэта рэдкае відовішча ў гэтыя дні. else have you brought me? Што яшчэ вы прынеслі мяне? Меч? 100% меч. Так, меч. See that he is paid. Упомніце, каб яму заплатілі. Прыемна было працаваць з вами, сенатор. Я спадзяюся, гэта не апошні раз, калі мы працуем разам. The renegade Jedi Cal Kestis. Джедай Кэл Кэстис. You have made quite a name for yourself. Вы даволі знакамітыя. Саботажы. Disrupting. Подрывы лінії. Haunting. Так. This for everyone to see. The failed coup on Norset.
That А was чому your гав не doing, спрацювала? wasn't Що за TTS? What do you want, Senator? Чого тобі потрібно, сенатор? Confession? Признання? You already know I've been working with Saul Ви ж Guerrero. ведаєте, що я вже працював з Сол it? Геррера. Before I deliver you to the Emperor, you Перед тим, як я will доставлю тебе до імператора, ти мені приведеш до рештки джедаїв. I can't. Я не можу. It's just me. Тільки я зостався. Нема сенсу сопротивлятися. Interesting. I'll find Спрацювало, out не one почув? way or another. Sometimes all it takes is a speech, but in there I have other tools and Він нам погрожає катами. А, ось гав-гав-гав я почув. Master's lightsaber. Jaro Tapal. a Джаро Тапал, зрадник, як і ти, це його меч. And to think one day our children will ask, what is this І коли-небудь наші діти спитають, що це за штука така? relic? Это реліквія проклятого інституту, який був знищений своєю же Ероган, це було слово. Us fall into, Senator. Це пастка, в яку шмат хто з нас трапляє, сенатор. The Emperor won't mind if I deliver you to him in pieces. Я думаю, не супроть буде імператор, коли я доставлю тебе по кавалках. What? Що? Did you really think you could capture me? Це правда, думав, що ти можеш мене зловити? Got classified military Тил, intel тил, stored тил. on your yacht, Тів-тів-тів. and you just brought it right to me. Thanks, BD. You'll burn for this. Ой-ой-ой, давай вже меч. L2. Гляджу геймпад. Де там L2-то? Добре, притягування, відштурховування R2. І атака судовна. Усе, базові речі у нас є. Потягнуть. Вау. Що там є ще? Давайте, давайте, вылазьте. Аупс. Мені трошки болюче було. Ай, не тое, не тое, не тое. Рывок не на тое. Не на ту кнопку натискал. Not so fast, Senator. Не спешайся, сенатор. Hit it, BD. Давай-ка, биди. Now he comes to us. А зараз він вертається. He's coming a lot. Занадто хутко. Oh, really? О, занадто хутко. It's okay. Ну, все в порядку. These things happen. Здарається. We gotta get to that yacht. Треба добратися до цієї яхти. А як? Давайте полезем туди. Занадто шмат умахався під час бойки. Ну я просто ще не навчився, я там скакав як придурок. Ти в этом не винний. Ми зараз нагонимо цю яхту. Трошки все уронили, ну мінус платформа. Доки, де сенатор? Його яхта зникла, ти бачиш її? Ні. Покликай. Що на конт в'язня? А в чому з сенатором? Альбо помер. Я ожидаю підтвердження до того, як совість вернеться. Добре. Ап. Може би це скоординована атака? О, божик, ну. Ні-ні-ні. Добре, що вони ті самі штурмовики, які не можуть трапляти. О! Контейнеры, я пам'ятаю, що там косметичные розные приколдесы были. Во, реально. Просто упригоживание розное на меч. Ну, не только на меч, на речь. We gotta find that yacht before the Empire does. Так, добратися до яхти до того, як імперія це зробить. You're gonna disobey a direct
Ау. Я не ухиляюсь, як придурок. Легко. Полячиться. Добро? Wow, that's better. Хуткасць палёту гэтай плазмы, ну, вядома ж, это, яны ж нічога не ўмеюць. Whatever intel the senators got stashed, I hope it's worth the risk. Цікавенька пра зорныя бойкі. У фільме «Схаваная пагроза» паядынак Обі-Вана з Дартам Молам быў запаволены пасля здымкі, таму што акцёры рухаліся занадта хутка, гледачы проста маглі не паверыць у такую хуткасць. Сапраўды? You never give up hope, do you, buddy? Яны месцам мне наадварот паскораныя занадта падаваліся. Типу, яны былі занадта хуткія, прям, ну, типу, месцамі. А яно яшчэ запаволена было? Я просто прям не ведаў. Я ведаю, што яны трэніраваліся да халеры, каб змагацца. Вось, яны прям да халеры трэніровак было. Так, дзе там? Яхта ўсё яшчэ дрейфуе ў бок. Ага. Юэн Макгрэгор распавёў. Ачмурэць. Гэта круто. Я паглядзеў арыгінальны. Ну, типу, як яно, типу, было. Фрэя, метанкі. Что такое? Так, яны там пабеглі кудысьці? Пабеглі кудысьці. Месца сілы. Мясцовыя, каб вы, для тых, хто не ведае. Гэта не на тую кнопку націскаю. Вось, месца медытацыі. Па сутнасці, гэта Dark Souls. Для тых, хто не ведае, першыя і Jedi Fallen Order і Survivor, яны, па сутнасці, Dark Souls і маюць тыя ж самыя канцэпты. У вас ёсць лакацыя, ёсць ворагі, баёўка падобная, яна трошкі спрошчаная, вось, таму што мы ўсё ж такі джедай. Вось, але канцэптуальна, як лакацыі працуюць, гэта вы прасоўваецеся наперад, даследуеце лакацыю, адкрываеце шорткаты, вяртаецеся назад, і у гэтым сэнсе і баёўка, і геймдызайна гэта шмат у чым гэта Dark Souls. Вось. Так, это адпачынак, здароўе і сілу і адрэспіць усіх ворагаў. Таксама можна тут і паляпшацца. Здольнасці. Что у нас? Выживание. 0 навыков доступно. Вось, 1. Это з адным мячом, і одна толькі сила, хуткі рывок, удар. Давайте. Все равно няма куды гэтыя пункты дзеяння выкидывать. Вось такі удар. Утрымліваць. Добра. Я не адпачыў. Давайте адпачнем. Малюнак выглядае як мова з доктора Хто. Вось гэты? Так. Есть такое. Рэха нейкая, успаміны ёсць? I doubt that. Now clear out. Senator's orders. Oh, that's it. Blast them. О, блин, там забілі просто грамадзян. У нас у Кэла ёсць трошки асаблівасць, ён можа рэха считываць. Ён успаміны як бы чытае, псіхаметрыя, там нешта такое, типу здольнасць. Рэшткі сілы дзесьці засталіся, ён можа адчуваць, што адбывалася раней. Вось, але такая, она не тое, каб шмат чаго дае, просто успаміны невялічкія. Што тут яшчэ можна? Можно узламаць вось там вось двери, а можно подняться наверх. Я думаю, давайте двери спочатку взломаем, поглядим. Это скорот назад, типа? Давайте сходим. Опаньки, упрыгожванне яшчэ якое-небудзь. Ну вось яшчэ одно упрыгожванне на меч. What are we looking for?
last seen on Dock 27. Оп, не чекав? Ай. Мені подавалося, парирование так само було, не? А, ось, мені показали, що парирование є. Во, понеслося. Зараз ми тут розкидаємо ще з парируванням, так. Просканувати. Добре, а нотатки все читать не будем, потому что, знову же, мы не только прям полное проходжение плануем. Так, побавить час. А? Ай, я ж блокировал. Ну такое себе я блокировал, конечно. Зачем мне шоу маяны стоять? Ну, ничего не могут зробить. Так. Давайте тут пробежимся. Мне подается, это тупик будет. Ой, не то. Редкий минерал. Я про те, що їх напополам би розрізала. А, ну блін, знову ж, це Dark Souls, якби концептуально, і увогуле любі гульні про джедаїв, більшість з їх, це про те, як ви лупите ворога яшчэ шмат ударів. Ось, це якби ёсць. Просто тому, що інакш геймплейна гэта занадто дивно атрымліваецца. Блін, я може поспішався, може там униз можна було пройти. Ладно, може закриточку собі закрив. Я почекаюся, я подумав, що Twitch уже банить за одно слово зорних воїнів, яким там персонажі погардливо називали дроїдів. Цікаво, окей. Я не пам'ятаю, яке слово, як є щиро. Голомапа показує бігучу локацію, де куди йти, показує навігацію, добре. А, ну і ось, мапу я обов'язан відкрити. Ось вона голомапа. Голографічна наша. Ось туди нам потрібно. Ось там яхта, яку ми повинні добратися. Я потроху дрейфую в бок. А дайте слово целиком, чи будете крутить барабан, называть по литрах. Давайте по литрах. Потому что я не ведаю. Я шире, без поставки, я реально не уполненная. О, бачите, але я обеда сьогодні не буду. А, парирование. Давай ты стреляй. Что, боишься? А, и это запарировал. Ну все, минус. Я так само. Угу. Бейсбольні м'ячі хутче льотають. Ні, ну, якби, ми все ж таки у гульні. А що, туди нельзя зачепитися? Я не виглядаю як місце, куди зачепитися, ні? А куди мені туди? Ось туди на, може, той дах? Нечто собака на вулиці там розривається навіть. Не, ну реально мені прям туди подається, ні? Просто на інший бок я ж не доскочу. Занадто далеко. І зачепитися нема де. Оп, не отримлюється. Я, може, тут нечто туплю, так? Куди мені потрібно? А, тут сюди можна... Все, зрозумів. Чи все сюди заскочить? Ні, це прям стіна. А, ё-моё. Стойку переключить. Ну-ка. О, так ладно, у первого часа у нас некоторых стоек было. Давайте, кто на меня? Ау. Ау. Ну, так себе я короче вояр. Коришток это максимальная складанность. Ну, ось. Набегались.
Ось, частка яго... О, вяртання, ну, карацей, можна частку сваіх там пунктаў досведу вярнуць ад гэтага чэла. Як працуе яшчэ? Тыпу, насамрэч, вось гэтая, тыпу, я ж сказаў, слабая здольнасць, насамрэч, яна не толькі прям слабая. Справа ў тым, што Кэл яшчэ і трохі гэта з'яўляецца яго здольнасцю прадбачання, невялічкага прадбачання будучыні, скажам так. І ён, па сутнасці, што мы зараз гуляем, гэта па сутнасці прадбачанне таго, што можа адбыцца. І калі мы паміраем, гэта як бы не рэсет дзіўнае, а проста прадбачанне. Хаця, конечно, не ўсё складваецца тут ідэальна ў гэтую тэорыю, гэта тыпу проста апраўдаць неяк гэтую самую. Блин, я перагуляў у replaced, я зараз націскаю тыя кнопкі, якія парырваць трэба ў replaced. Опа, адрезалі. Добра. Яшчэ якая у нас стойка? Одна стойка, а парная стойка? Блин, Steam скарыстаў. Эх, ну ладно. Я сёння атрымала ачыўку, нарэшце сіняк пад вока ад уколу. І... Таму нельга называць роботаў ІШІ, К, Б і Б словамі, бо фармальна гэта слюры. К, Б і Б... Што? Што гэта за слово цікава? Я не ведаю. Я не разумею. А можна назваць шыі? Альбо гэта таксама... Не, ну я не жадаю, каб роботы мяне гэта сапаўсталі і забілі мяне. Таму я буду называць іх так, як скажуць мае ўлдары роботы. Роботы-боботы. О, блин, боботамі можа іх нельга называць. Усё, вы бачце. Я выбачаюся. Ось так. Той же шиї подказує слово кланкер. Ага. Мої володарі коти. А, блін, ну ви бачите, я перед котами так само вибачаюся. Мяу. Подобається. Давай-ка. Вау, атрымалася. Але у меня стаміна скончилася на блокаванне. Мы там кулеметчика литерально завалили, просто отбивали снаряды. Пригожая гульня, мне сподобалася першая частка, другая просто больш блокбастерная. Хотя и перший блокбастер был. Добре, гэта ўсё ж таки свае. Боботы гэта блізка да мяжы, але ўсё яшчэ можна. Добра зразумеў, боботамі на ўсялякі не мала ли чулівыя, якія ёсць. Taking in the sights. Been a while since I was on Coruscant. Thanks, bud. Part of the job, Gustus. When I saw the dock collapse, I thought this heist might be over. Калі бачыў, як докі абваліліся, я думаў, што ўся аперацыя пад правалам. А, ўжо правалена. Так. Дзе яны ўсе, яны набіжаюцца да яхты. І нельга падтрымліваць сувязь, каб нас не вылечылі. Добра, тады мы прабіраемся да яхты ўсе па сваіх шляхах.
Это что? Это шорткатик. А що тут? А, ось шорткатик, до речі, до нашої якраз таки кропки ось там. А я можу вверх залазити, або это шорткат тільки один бок? В любом випадку давайте медитувати, тому що обновитися треба. Блин, так. Медитировать и отпочить. Лучшие стойки. А, я могу обрать только 2 стойки с собой. Цікаво. Тобто я не могу усіми 3 користатися. Ладно. Где там дорожка? Darkest Dungeon. На Darkest Dungeon отправляется. Кольки? 1000, дякую велике. Coob and Liz are probably starving by now. Hungry Klatooinians. Ooh, you don't want that. Remind me to Ow. tell you about the Karita job sometime. Looks like that factory stopped the yacht. I call that a win. Яхта ударилася в фабрику. Crew must be making mischief. Let's not keep them waiting. Добре, давайте добиратися. Як нам добратися-то? О, ти можеш допомогти, давай. How are we gonna get you across? Well, that didn't work. Ой, не то? R1. Think you can knock down that crate? Worth a shot. Давай, чел. Добро. Давайте-ка я ще раз. Робот. Во, отрималося. Ну, альтернативу особливо не бачу. Блін. Кел. Упс. Дуб-ді-дуб. Ось, отрималося. Давай. Бібі. Або як там, біді. That jetpack's handy. Remind me to tell you how I got it sometime. Режим тільки страдання самый високий, типу складаності. Є Darkest Dungeon, так собі проходник у їм. У нас був. З модом на каточка. Так, був. Мод на каточка. Мікромод, можна сказати. Там мікрокод. Got you to move like that. My master. Every time I fell, he got me back on my feet. Sounds like a good teacher to me. Stormtrooper patrol. Патруль. For us. Better Нас us шукають. than the yacht, yeah? Лепій нас, чим яхту, так? Так, туди ми просто так не доберемося, тому йдемо просто наверх. А, тут хрен из два так просто доберешься, правильно? Бум-бум. А який варіант у нас є? Чел, а можна мені джетпак так само? Ні, я ж так не пробягу. І вниз тут нічого не зробиш. Чел, а що мені робити-то? А, ось по стіні і по стіні потім. Ось так. Who needs a jetpack? Кому джетпак потрібно, а? Мы спробуем стабилизировать яхту. Я так думаю, что мы спробуем добраться до этого, до сенатора. Сенатор же на яхте залишився. Може бути, нам щось його потрібно, але нам у будь-якому випадку потрібно на яхту трапити. Нам деталі місії не розказували, так що... Так, не так, See that кнопка. cable? On it, Kestis. Давай-ка. Допоможи мені, я тут трошки нездольний. О, дякую велике. Всім інше справа. А можна дотягнутися? Оп, дякую. Сюди нельга. Добре. Куди там збіг уже? Слизько. Ось он там. Buckethead. Ось там яхта, гэта я бачу. No going around them. Then we go through them. Already when you are, Kestis. Добре, на прорив. Hey, fellas. Ау. Slip eventually. Nicely done. Єсть. Back at you. You can call the lift with that terminal. On it.
Troopers coming. Let's get the drop on him. Хто всім керує? On your signal. Питання яшчэ. Так. Абраць і атакаваць. Ось. Это і па сутнасці ён як наша дадатковая здольнасць працуе. Добра. Okay. You can fight. Yeah, you too. I don't speak binary, but I hear you, BD. Team effort. А, і ён кулдауніцца. Добра, то бок ён па сутнасці як яшчэ дадатковая здольнасць напарнік. То усім кіруе, хутчэй за ўсё Кэл. Ён займаў пазіцыю як галоўнага вядучага ў камандзе ў канцы першай частцы. Let's try up that way. Quit reading my mind, Jedi. Ось він може розныя штукі, напрыклад, там пачапіць і ўзяты. Ну, я думаў, што ён дапаможа, але не такім чынам. Ладно? Эй, цішэй, можаш трымаць каля скароўна? Оп. А ботик, ён так просто дапамагае нам. Дапаможнічак. Во, месца адпачынку. Месца рэновацыі. Адпачынак. Яхта вось там, мы блізка каля яе. Find the crew. Чат, гледзячы на час, усё цудоўна, што нават паспелі. Прайшлі сёння рэплейс, трохі пагулялі ў Jedi Survivor. Тут, конечно, толькі самая завязка пралога. Ось. Мне падабаюцца Fallen Order. Survivor я прапусціў, таму што казалі, што ён у вельмі дрэнным стане тэхналагічным быў, калі выйшаў, таму я скіпнуў. Чакаў, калі яны паляпшаюць. Зараз адчуваецца, нармальна, трошкі крываватая анімацыя, але мне падаецца, яны ў першай... Так, таксама там трошкі багавалі анімацыі ў першай, што прыходзілася цярпець, але гэта не такая вялікая праблема. Вось, геймплей на Dark Souls мне падабаюцца, таму ніякіх праблем мне з геймплейна боку няма. Вось, закінутае месца. Добра. Круасан таксама змяніўся вельмі за апошнія гады. І мы на ніжніх узроўнях дзесьці пад паверхняй асноўнай. Вось. На гэтым я буду скончваць. Заўтра я тарчу яшчэ 4 стрымы па Divinity Original Sin 2. Так. Яго я буду праходзіць. Па сутнасці, заўтра, паслязаўтра і на наступным тыдні яшчэ 2 стрымы будуць. Чацвер у нас ужо замацаваны вылетело трохі з галавы. Што ў нас перамагло? Так. Winner. Перамагла у нас Dark Souls. Да, дакладна. Dark Souls мне падабаюцца, цудоўненька. Пагуляем у яе. Вось. Пятніцу ўсё яшчэ невядома, што мы будзем гуляць. У пятніцу будзем гуляць тое, што пераможа будзе на першым месцы. У чацвер гэта мы яшчэ пабачым. Вам я жадаю добрага дня. May the force be with you сёння. А я вас перадаю далей да кагосьці яшчэ. Хто яшчэ, я не ведаю. Чаму не 3? Чаму не 3 што? Так. Reanimal зараз Рудзі гуляе, і я больш нікога не бачу. Добра, я перадаю вас да Рудзі. Перадам да яго. Вам жадаю добрага дня, да пабачэння. Чаму не 3? Дык, за першы прагаласавалі. Я гуляю тое, што прагаласавалі, а не тое, што я скажу. Вось. Дайдзем да Рудзі. Добрага вам дня, да пабачэння, і мы пабачымся з вамі заўтра. Заўтра будзе Divinity Original Sin 2. Да пабачэння.